Хто будзе Дзякуй. казаць прывітанне? Вадим. Давай. Не, слухай, ён Давай. усіх здымаецца ў фільмах. 90 92 выпуск, давай. Вітаначкі. Нормально, Якого давай. справы? Що ты там чвякаешь, хуякаешь? Нормально давай. Я як гэты Табе з такім тварам ніхто грошай на патрыён не занесе. Я як гэты чувак з Шэрлаку: «You miss me? You miss me?» Это будзе Хто фурор. зразумеў, той зразумеў. Так, давай. Да что давай, вітаначкі, здрасте, прывітанне, добрый дзень, добрый вечар, чэшч, вісагара, бля. Labas vakaras. Labas vakaras. Гэта новы юбілейны першы гікаўскі. Нарэшце, яшчэ праз колькі там эпізодаў, 92. Абяцалі, колькі гэты выпуск павінны быў выйсці, тыдні тры таму. Ну, Ён багата. павінен быў выйсці 19 красавіка. А сёння Ну, 20 якога там? Чацвёртае. 4 мая. Кайф. Так, гэты выпуск, дзе мы адпавядаем на ваши пытаннечкі, слухаем, чытаем ваши гісторыі, якія вы надаслалі нам кудысьці там, куды вам Алексей спасылку даў. Google Хорма. Google Хорма. Хорма. Google Хорні. Ой. Хто раптам не ведае, у нас адзін з першых, ну, в сэнсе, адзін з першых, ты і ёсць першы. Карцей, Лёша раней рабіў выпускі з Віталём, потым Віталь у снежні 25, калі я не памыляюся, сышоў з падкасту. Пра прычыны, чаму ён сышоў, пра яго жыццё быццё, вялікія баначкі і 5-літровы слоік вады, паглядзець і паслухаць вы можаце на частцы для патрыёна. Вось, вельмі раю, вельмі жыццёвая гісторыя. Гэта наш 92 выпуск, у які мы будзем адказваць на вашы пытанні, які вы даслалі нам праз Google Хорму. Хворму. А яшчэ мяне там підарасам назвалі. І пенісам. Было. Гэта быў я. Было. Ну добра, мне просто Не. сказали, что Не адмаўляемся ад сваіх словаў. І ад А, так сваёй- это твои пытанні былі. Карацей, так, у гэтым выпуску мы будзем пераважна адказваць на пытанні, якія нашы гледачы неабыякавыя напісалі нам. Дядька, не гані коней, гэты выпуск можа скончыцца, можа пачацца як заўгодна. Гэта першы гікаўскі, тут заўсёды такое: мы пачынаем адно, скончваем другое і прыходзім да трэцяга. Так это Гэта нормально. было заўсёды, гэта класіка. Гэта грунт, гэта база, гэта, так бы мовіць, падмурак. Андэграунд. Не-не-не, чума! Як ты там? Хто не разумее, подписывайтесь на Patreon, слухайте частку для патрыёну. Бля, як мяне вынесла з гэтага, божа. Я здзіўлены, што ніхто не ўзгадаў і ніхто не напісаў нам у Google форму наконт таго, дзе ролик пра чуму. Ну, толькі мяне гэта турбуе. Дарма агучваў. Хачу заўважыць, больш нікога. Ну вось, так, а ніхто і не ведае. Так усе памерлі, ну, ад чумы. Все памер. Ой, слухайте, давайте я пачну, давайте хоть частку мы зробім пытанняў. Бля, самы маленькі это пытанне выбраў. Но першае Хітры пытанне. жук, бля. Першае Не пытанне. пашчасціць таму, каму патрапіцца апошняе пытанне, таму што там, па-першае, у адным пасце 6 пытанняў адразу, па-другое, ён вось такі. Магу я сабе ўзяць, не, я не баюся нічога, акрамя галадоўкі. У прямым эфіры вожык бярэ. Так. У нас есть. Я гэтага не саромлюся. Я гэтага не саромлюся, у мяне ёсць падпісчык, ён жа адмін майго вожыкавага чату Андрэй, які не Андрэй, ну гэта не важна, прывет табе ад нас. І ён любіць рабіць нарэзкі, ведаеш, вырываць ну, там, з падкастаў з нашых нейкія кавалачкі. Ён учора запосціў, дзе я такі: «Ну, пробку так, пробку вставляць, так, трэба размінацца, так». Я бачу. Ну, я такі: «Бляха, ну факты, так, трэба размінацца. Можна з пробачкай, можна без пробачкі, але размінаць трэба». Ладно. І гэта ты калі да стаматолага ідзеш? Не, стаматолог робіць сёння балюча толькі адзін раз, гэта на касе. Все Так, астатняе факт. абсалютна пахеру. Ось, Бля, можете мне хоць слухай, дарэчы, вось датычна медыцыны ў Еўропе. У мяне сябра наш агульны з Александром. У яго забалеў зуб. Ён такі: «Трэба ў лякарню». Ведаеш, колькі ён аддаў за чыстку каналаў і пломбу? Ну, тыпу, 350 зараз евро, напэўна, не? Можна і 700 аддаць супакойна зараз. 18. 18 еўра? 18 евро. А, ён просто па страхоўке па Содры ішоў, здаецца, у гэтую. Ён просто запісаўся. Яму сказалі: чарга на 2 месяца наперад. І ён пачакаў? Не, ён просто тэлефанаў кожны дзень, і вось праз 4 дні, падаецца, яны кажуць: «Не, месяц няма, а не, вось ёсць вольнае месца на заўтра». А, ну кайф. Вось ён схадзіў, чыстка каналаў плюс пломба, 18 еўра ён аддаў. Ну, ёсць такое. Просто гэта гісторыя заўжды пра тое, што вельмі складана патрапіць, вельмі, вельмі. Таму што па моцнай болі ў Літве некаторыя ездзяць у челюстно-лицевую хірургію, там шпіталь хуткай дапамогі. Вось, і это там аддзяленне ёсць. Ну вось я размаўляў там прымаюць. з адной жанчынай, яна кажа, што калі ты, ну, ты можаш просто тэлефоніць ім кожны дзень, бо нехта не прыйшоў, нехта адмовіўся. Вось, і заўсёды, тыпу, табе не трэба чакаць такую чаргу. Не абавязкова заўсёды. Ты можаш просто іх кожны дзень задоўбліваць, яны такі: «А вось ёсць месца». Ну, гэта не працуе, чувак, можа, з зубамі гэта неяк працуе, але там, напрыклад, калі не гэта там нешта больш складанае, там, напрыклад, табе МРТ трэба. Мне б трэба было МРТ, і там, ну, немагчыма прабіцца праз гэта. Ну, там такіх, як ты, тыпу, прыблізна мільярд. Вось у мяне зараз такія ж думкі аб тым, чаму мне візу не даюць да сіх. Так. Ну, па сутнасці, вы Не ведаю, зараз я завтра апісалі планую тэлефанаваць. Па сутнасці, вы зараз апісалі прынцып любой латарэі. Удзельнічае мільярд, выйгрывае адзінкі. Два. Ну, выйграюць Можа быць, два? арганізатары. Пытанне. Пытанне. Ой, падкажы, пішам. Падкажам. Ай, так, бля, падказ. Куды дзеўся той другі і як ён? Пра гэта мы адказвалі ў нашай частцы. У нашай частцы. Дзякуй за падкаст, было прыемна паўдзельнічаць, дзякуй, што запрасілі, да пабачэння. Ну, можа быць, ладно, у караценька раскажы, Вадзім. Да, слухай, была праца, зараз крышачку ёсць праблемы з докамі, ёсць праблемы таксама і з працай, то я зараз буду недзе месяц просто чыліць дома, гуляць у Д'яблу другую, ой, четвертую, вось, есці і хадзіць у мацоўню, і ўсё, вось. А так адносна ўсё добра. У прынцыпе, Дзякуй, ты што хвалюецесь. У прынцыпе, ты апісаў тое, што рабіў раней, толькі пакуль што без працы. Так. Ну і файна. Ну і файна. Другое пытанне. Я таксама яго зачытаю. Што... Мне сорамна пытацца, бо я прапусціў, але што здарылася з тым другім з ПГ? Вадзім, што з Да, тобой? всё нормально, просто былі праблемы з дакументамі, былі праблемы з працай, а так увогуле ўсё добра, зараз всё нормально. Месяц буду чыліць дома, гуляць у четвертую Д'ябла, есці, хадзіць у мацоўню. Дзякуй, што хвалюеце. Нагадваю, больш падрабязную версію, што адбылося з Вадзімом, вы можаце паслухаць на платнай частцы нашага патрыёна. І так адносна кожнага пытання будзе. А насамрэч то так яно і выйшла, бо мы да халеры трындзелі, ну, як бы не Там смешна, ці што, ёсць на што падпісацца, сапраўды. Так выйшла вельмі драйвова, файна. Ладно, хто наступны? Пытай, чытайце. Наступны я, атрымліваецца, таму што не, давайте я возьму трэця, там пра грошыкі есть. Тады Вадзім чытай. Калі паклікаеце выпуск. Зміцер. Зміцер, жартую. Можа, і не. Пісаў гэта ці што маленькі Зенон. Гэта чалавек, выдавецтва «Трасянку», з чалавек, які пераклаў. Гульні на шмат тайтлаў ён пераклаў. Я думаю, ты згадваеш, на якую мову, на, бля. Не, я спрабаваў вспомніць, ці перакладаў ён трэцяга Сталкера, ой, другога Сталкера. Так, я ж тэставаў яшчэ. Так, Baldur's Gate быў, што яшчэ было? Шмат гульняў было. Ну, короче, так, перакладаў гульні. Я думаю, што мы закалабімся яшчэ. Дарэчы, Зміцер вядомы як чалавек з вельмі выкшталцоўнай ангельскай мовай. Ён паказваў сваё валоданне. Мне А для таго, каб такое паслухаць, такі эксклюзіўны контент, трэба падпісацца на наш Патрыён, і вы атрымаеце спасылачку у элітарку. Вітанкі, што? Колькасць інтэграцыі просто зашкальвае. Каб нам так заносілі грошы усялякія казіношкі. Распавядаў на тым выпуску, так. Я вось шчыра думаю. Блять, прабачце. Ну, давай, давай. Я вось шчыра думаю, что выбачаешься за гэта. Что такое выбачацца? Я шчыра думаю, не іранічна, што калі раптам да мяне хтосьці прыйдзе, якая-нибудь казіноха, крыптаказіно са слотамі, я такі: «Да вядома, я буду про вас казаць, я, блин, буду толькі про вас казаць». Да, мне падаецца, у нас было прынцыпіальна такога не рэкламаваць. Ну, я про свае. Нас нехта прыходзіў. Так, было, Лёша расказваў. У былым выпуску трэба, ну, бачна, што Вадзім не слухае болей першы гікаўскі, таму што ў ім не удзельнічае. Болей, ты так кажаш, быццам бы я яго да гэтага слухаў. Таксама факт. Ты яго мантаваў, і табе хапала. Так, але калі я яго мантаваў, я такі: так, гэта выразаць, гэта выразаць, ага, тут гаворыць, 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 так, гэта выразаць, тут маўчаць. Нормально, мінусаў не бачу. Не ведаю, вельмі, тыпу, спачатку было цудоўна, такі у монтаж, нешта новае, а потым, калі ты аб гэтым размаўляеш 2-3 гадзіны, а потым ты яшчэ гэта і пераслухваеш, і мантуеш, ты такі: бля. Ну, мне такое прадстаіць, да. Таму мы збольшага зараз адмовіліся ад канцэпцыі, што мы прям усё мантуем. Мы вось толькі блокамі, тыпу, вось гэты блок выкінуць, вось гэты блок заставіць, а ва ўнутры, мне здаецца, Я заўважу, што тайм-коды зніклі. І тайм-коды зніклі, таму што іх ебаў пісаць, і апісанне. Так, я калі што, ну, я нічога не хочу сказаць, але мяне Александр ебаў за тое, што я тайм-коды не расстаўляў. Мяне не ебаў. Такога не было, ты нікому гэта не дакажаш. Ну давай. Зараз, блядь. Воджик, вырежы гэта, калі ласка. Не выразай. Nope. Nope. Так, ладно, давайте далей. Шо вы тут это Давай, Так, давай. расцягваеце? Вітанкі, што па грошам? Ё магчымасць белаколу купіць? Люблю. Што па грошам? Па грошам я вывел з Патрыёна. Па грошам у нас мы тройчы выводзілі грошы, і на той момант мы іх падзялялі паміж Вадзімам і мной. Зарабілі мы за увесь гэты час 1093 еўра за 4 гады. Гэта ты Я атрымаў грошы такі палку. Что? Кажу, я атрымаў толькі палку. Палку. Короче, гучыць гэта, конечно, невероятно, 1093 еўра, але улічваючы тое, что прыходзіцца Падаткі. раз на месяц плаціць за хостинг, раз на месяц плаціць за чат GPT, раз на месяц, тыпу, за чат GPT, таму что вядуцца навінавы канал у Тэлеграме, і ён вельмі патрэбен. Трэба плаціць за ліцэнзію Adobe для гэтага, для гуку, для монтажу і гэтак далее, і гэтак далее, плюс Adobe Подкаст выкарыстоўваю таксама, то атрымліваецца, і дагэтуль мы яшчэ, ну, тут сидзелі на плацілі за рэстрым, то і ўсё гэта з асабістай кішэні, то першы гікаўскі ніколі ў жыцці не зарабляў грошы. Мы заўжды сядзелі толькі моцна у мінусе. Зараз праз тое, што мы адмовіліся ад гэтага Рэстрыму. ад рэстрыму, мне здаецца, пасля уплаты вось усіх ліцэнзій, якія былі патрэбныя, застаецца, можа, еўра 9, і яны просто ў мяне застаюцца ляжаць вось, раз на месяц выводзяцца на, я зрабіў сабе Шакуеш. Зрабіў сабе картку на Пайсеры, яно выводзіцца туды, адтуль раз на месяц здымаюцца ўсе падпіскі, і застаецца некая рэшта ляжаць. YouTube, Spotify, там розныя. Ну, короче, не, ніхуя мы гэтым не зарабляем. У плане у нас яшчэ не вельмі добра быў спачатку наладжаны Патрыён, таму што у нас мінімальны цір быў 2,5 еўра, і больш за ўсё людзей нам заўжды заносілі вось менавіта 2,5 еўра. Патрыён зжырае частку таго, што ну, тыпу, ён там з'ядае адсотак, калі ты выводзіш, плюс наверх яшчэ трэба Літве заплаціць падатак, калі ты выводзіш сабе гэта на картку. Трэба закладаць гэтую суму заўжды, таму што напрыканцы года яны да табе прыходзяць і кажуць: «Вось усё, што ты вывеў, мінус 38%, гэта падатак, ідзі нахуй». Вось. Таму не, вось зусім не. Слухай, Пу-пу-пу. Я зараз распишу посекундно, кто где соснул. Ты зноў не пісаў тайм-код, і ось такі смайлик. Тайм-коды напісаў? Тайм-коды не забудь. Тайм-коды не пісаў? Ты хотя б тайм-коды даслаў. Ты ж пісаў тайм-коды? Тайм-коды дай. Пришли тайм-коды. Тайм-коды пісаў? Przepraszam, з цягам часу падыход да, не так, філасофія да стварэння Канта. падкастаў крышачку змянілася. Хто Кант? Чаму ты лаешся па-англійску? Жах. Вось. Ведаеце, што ў ангельскай мове ёсць імя Дык, што на расійскай перакладаецца як хуй. Ну так. Хто зразумеў, той зразумеў. Усе зразумелі, чувак, гэта вядомы факт. Ты бачыў гэты тыкток? Я табе скіну Не, калі-небудзь. У меня няма тыктоку болей. Тыпу, я выдаліў аплікацыю, а Бля, калі захацеў ён яе выдаліў спампаваць- аплікацыю, я яму туды кідаю тайм-код, ой, тыктокі. Тайм-коды. Я ўсё, я, блядь, з гэтымі вашымі тайм-кодамі, бля. Вось, я яму туды кідаю тыктокі, а ён мне замест гэтага просто рылсы вось так шле ў Інстаграм. Ён такі: «Я выдаліў тыкток, я больш». Я ў яго не магу зайсці, таму што ён мяне не пушчае назад Ствары у мой новы. аккаунт. Нахуй. Там смешныя Ёсць тыктокі. рылсы, ёсць рылсы у Інстаграме. Ось, дарэчы, Не, вось гэтыя дзяржу. два мне адны і тыя ж рылсы пачалі слаць. Я прапаную, Дакладней, мы вось можам так. стварыць чацік у Інстаграме вось для рылсаў. Вось так. Дададзім туды яшчэ гомзіка. А ён не будзе глядзець. Ён, блин, раз у месяц можа штосьці зойдзе і Бля, выйдзе. які шчаслівы чалавек. Так што гомзіка можна не дадаваць. У Ну, мяне Я амаль м? А? А? У мяне зараз на вас дваіх стаіць безгучны рэжым у Зараз на вас дваіх стаіць. Кропка. Вось, бо калі я ноччу сплю і мне пачынаюць дасылацца рылсы, я такі: «Бля». У сэнсе, пачакай, ты не вырубаеш увогуле паведамленні на ноч? Апавяшчэнне. Агульнае маю на ўвазе, блакаваць. Не. Ну ты вар'ят. Ну ты Там можна Ну, врубіць рэжым Do Not Disturb. Ну. І так, ўсё. у айфона ёсць фіча, калі ты яго ставіш, тыпу, вось так на ладаванку, вось так на ладаванку, то ён урубае рэжым просто як гадзінніка. Як гэта раней было неабходна, пипец. Ну, Do Not Disturb можна ўключаць, я вось вырубаю, і всё. А мне оно аўтаматычна ў 8 вечара вырубаецца і вырубаецца ў 6 раніцы. Пасля 8 вечара ўсё, што мне шлецца, ну, толькі калі я наўмысна зайду паглядзець, вось, астатняе не цікава. Ваши Не, у меня андроиды так могуць, а? У мяне пасля Могуць, 8 здаецца. вечара і да 5 ранку недзе уключаецца начны рэжым, але ён просто гасіць блакітны свет, і ўсё. А, ну. Ну, карацей, вось, ладно, мы адцягнуліся. Можам стварыць Я казаў. чацік, буду вам дасылаць усе гейскія рылзы, якія ў мяне ёсць. Е, гейскія рылсы. Ну так. І нюцы. Нюцаў Гэта няма. да гомзіка трэба. Гэта да гомзіка. Можаце свае дасылаць у гэтую область. Я не знаю, просто падымай гэты пяцілітровік, блин. Слухай, на наступны Тры раз з паловай. Пачакай, на наступны раз, добра, на наступны падкаст сумесны ты яшчэ падмацуйся і будзеш падымаць 19-літровую гэтую штуку так. Куда ему, блядь, далі ўжо мацавацца? Гэта несур'ёзна ўжо. Ідэал недасяжны. Так. Ну ладно. Я думаю, што качкі Калі яшчэ на мацакі шпрыц упадуць дзе-небудзь, то будзе ўвогуле заебіся. Вось мацакі, вось калі яны вось, ну, і гэта становіцца сэнсам іхнага жыцця, то здаецца, што калі яны спыняцца, яны просто памруць, у іх сэрца стане, такое адчуванне, ну, тыпу. Так. Дык так і ёсць, так і ёсць, сапраўды. Реально? Тыпу, у тых, хто займаецца прафесійна бодибилдингом, вось можна прайсці пасля курсавую тэрапію і сысці з гэтага плаўна, і тады будзе ўсё добра. Але ў большасці можа так, тыпу, праблемы з сэрцам могуць пачаць. Мне здаецца, што пачацца. праблемы з сэрцам — гэта менавіта пра тое, пра што яны там рвуцца вельмі часта, ну, у сэнсе, вялікія нагрузкі. Не. Саракі. Слухай, сэрца — гэта ж таксама цягліца, яна таксама прапампоўваецца. Ну блин, я бачыў відосы, калі чувак літаральна просто, ну, страчвае прытомнасць праз нагрузку, яго там, ну, ціск падымаецца. Ціск, просто ціск, да. Так, бо, тыпу, ты калі нешта цягнеш, асабіста гэта бывае пры станавай цяге, ось калі з полу падымаюць, просто чалавек затрымлівае дыханне, ось, і яго ціск просто дае. Ну і што, гэта карысна для Ох. арганізма ці што? Гікаўскі падкаст. Ну. Такая, не ўсе ж так робяць. Ну, я не раблю. Гэта адзінічныя выпадкі. Так, адзінічныя выпадкі і ападкі потым качкоўскія. Ладно. Як можна сустрэцца з вамі, каб выпіць кавы, пагутарыць за гікаўскае? Вельмі цікавае Мы пытанне. Гікаўскім не шарым. Мы ў гікаўскім, па-першае, так, не цямім абсалютна. Па-другое, мы жывём у розных краінах, нават не гарадах. Ну, вы жывяце ў адной, я ў іншай. Адчуванне, быццам бы мы з Александром таксама ў розных краінах. Не, я ж сказаў, вы ў адной. Папі вадзічкі. Не, мы просто жывем у адным горадзе, але настолькі у розных баках, што мы можам не сустрачацца. Вось мы зараз не бачыліся пад паўгады і Да не пры гэтым- пабачыліся мы месяц таму, мне падаецца. Ай, ну тыпу, таму што ты прыязджаў, у табе трэба было ў той же будынак, дзе я працую. Толькі праз гэта. Але тут, Не, мы потым я сапраўды можам таксама не да бачыцца. цябе дадому заходзіў, бля. Ай, ну, що гэта, божа. Гэта не лічыцца. Так, давайте ўсё ж таки на пытанне адкажем чалавеку, што дарма пісаў ці што. Не ведаем мы. Вось я не ведаю, Да як можна слухай, сустрэцца. О, да. Пасу? Да, з Вожыкам можна сустрэцца, калі вы прыедзеце У Гданьск. У Гданьск. У Гданьск. Так, але там можна сустрэцца і з Малатком, можна сустрэцца і з Гомзікам. А Камбэх дзе жыве? Тутай. У Гданьске. Так. Пиздец. У Гданьску? З Не той Камбэгам горад можна мы абралі. сустрэцца. У Гданьску быў Горбач, ён мне учора піша такі: «А, я забыў, ты, оказывается, таксама ў Гданьску жывеш, пад'язджай на піва». Я говорю: «Ну, ты б яшчэ мне напісаў бы, блин». Я говорю: «Калі ты з'язджаеш?» «Заўтра раніцай». Я такі: «Ну, да». Так мы пабачыліся з Горбачам. Бля, я памятаю, калі мы сустрэліся з Горбачам, ён такі: «Ой, бачна, што ты на цукерачнай фабрыкі працуеш». Такі: «Курва, блядь». Знакамітасць, знакамітасць. З намі ці што можна пабачыцца ў Вільні, мы як мінімум некалькі разоў сустрачаліся з слухачамі падкасту. Некаторыя нават да нас прыязджалі, мы з імі тусілі, я памятаю, з Гаўрышам, ён нам прыводзіў гэтых, што там было Безалкагольны віскар. безалкагалёвае? Віскар безалкаголевы быў, вось. Таму, канешне, ізі. Ці што, у нас ёсць чыловая суполачка, можаце зайсці ў яе, мы там прысутнічаем, можаце з намі дамовіцца. Ну, вось я таксама, калі быў у Вільні, бачыўся з Алексеем і вось гэтай вось машынай з 19-літровай флягай. Ён рэальна вялікі. Прычым, хаця не, слухай, я цябе калі пабачыў першы раз, я такі: «Ну, тыпу, не такі ты вялікі», ну, тыпу, ну, вядома, ты здаравейшы за мяне. Ось. А потым, калі ты зняў куртку, я такі: «А, ну Негр. ладно». А потым такі: «А, ну ясна, тыпу, дарма быкануў». Не, але мне падаецца, тады нават у мацоню не хадзіў. Мне здаецца, у тебя рука зараз такая, як у мяне ляшка у абхваце. Ну, 42 сантиметра. Я паняцця не маю, колькі Я у мяне, таксама. ну я Нешта ляшкі на свае не качкоўскім. мераю. Не ведаю, я маленькі, я не адчуваю сябе вялікім. Усе так кажуць. Ладно. Вось, так што пабачыць. Пачакай, нехта яшчэ быў, Камбэх яшчэ быў, Яніна была. Ніна была, так. Камбэк быў, хто яшчэ? Айці барада. Не. Ну, ён нам грошы заносіць, так што тут грэх не сустрэцца. Ці мы яму, мы так і не Бля, вызначыліся. Так, мы яму, гэта як ведаеш, плацяць селебам, каб там фотку з імі зрабіць яшчэ нешта. Схадзіць на сняданак разам. Ранішні. Вы смеецеся, а я айці бараду бачыў тыпу у трусах, мы раніцай стаялі, палілі ў мяне на балконе, пілі каву, рамантычна было. Ён у мяне ноччу на палу спаў, на падлозе. Ведай сваё месца. Блогер з мільённымі праглядамі спіць у цябе на падлозе у Вільні. Не, любім, паважаем бараду. Конечно, вядома, Калі вядома. што, у мяне вольная канапа. Ён мне VR аддаў. У мяне ці барада будзе спаць Дзякуй. на канапе. У мяне ёсць зараз вольная Нават канапа. супраць са мною, а жонка ўжо на падлозе. Гэта залежыць ад данату. Заліжа. Залежыць. Як заліжа, так і будзе. Ну то так, то Бля, так. добра. Давайте наступнае. Хто будзе чытаць? Давай Вадзім. Ой, ну давайте. Ёсць крытыка? Тут, Нет, тут, тут. вышэй Добра. на один каментар. Вышэйшы, вышэй. Вышэй на один каментар. А, ой, часам бывае так, што толькі першы гікаўскі ратуе дзень. Дзякуй вам, хлопцы. О, о. Дзякуй, Звяртайцеся. дзякуй за прыемны Дзякуй, што водгук. слухаеце. Да, дзякуй, Мы што самі ў ахуе, што нас слухаюць. Я быў здзіўлены такой колькасці пытанняў, я думаў, там будзе чатыры. Ну. Мне здаецца, Так, мне калі Александр дасылаў гэта ўсё, я такі: «Бля, навошта ты сам пішаш гэта?» Дарэчы, Лёша, ты ж не казаў, Ау. ну, Александр, то бок, прабачце, так. Ты ж не казаў, што калі Вадзім перастаў удзельнічаць у падкастах, там вельмі вялікі адток адбыўся слухачоў, падпісчыкаў. Так, там прям тыпу статыстыка ў пэўны момант, яна просто выглядала літаральна вось так, как калі вось гэта крывая была, і гэта, канешне, такое сабе было. Але зараз ужо ўсё нармальна. Мы павернуліся. Што? Кажу, ўжо што як прыдумаць, так, блядь, хоць стой, хоць падай. Ну. Так, сапраўдная гісторыя, ён мне скардзіўся са слязыма на вачах, са слязьмі на вачах. Вялікі удар по праекце быў. Зараз ты прыйдзеш, все подпишутся, просто ты, яны яшчэ не ведаюць, што ты прыйшоў на один раз. Я просто буду раз на год прыходзіць, каб подписки росли. Так. Чисто зайсці гэта посыпаць. Да. Добра, не, я насамрэч спадзяюся, што я ввогуле просто ў адзін момант зразумеў, што тыпу гэта ўсё добра, там праца новая, туды-сюды, але неяк не хапае нейкай сацыяльнай часткі, і я зразумеў, што падкаст якраз такі быў гэтай сацыяльнай часткай. Ось, бо, напрыклад, мы нешта абмяркоўвалі з Александром, потым яшчэ я сидзеў, каментары чытаў увесь час, я такі: «Бля». Ты зараз можаш Вось заходзіць гэта мой і любімы. абмяркоўваць і чытаць каментары. Можаш у каментарах Дзякуй, што дазволіў. Ну нічога ж не змянілася амаль. Ты можаш яшчэ падкасту пачаць заносіць на Патрыён. Можаш увогуле весці яго далей. Пачнём з гэтага. Ну слухай, я, канешне, ну ні на што не намекаю, але, ну, тыпу, можа, тройничок. Я за. Бо мне заўсёды здавалася, ну, Трэба тыпу, з'ездзіць гэта у Амстердам, каб арганізаваць галандскі штурвал. Гэта выключна маё меркаванне, і, магчыма, са мной нехта не пагадзіцца, але, бля, колькі пылу. Церці. Але Але мне заўсёды падавалася, што нас з Александром на падкасці мала. У сэнсе мала? Ты сябе бачу, ты такая машина, мало табе? Это, ведаеце, Ты хутка ў селфі-камеру не будзеш залезаць ужо. Это, ведаеце, это ёсць Я аб тым, што мы ўвесь час аб нечым спрачаемся удвох, а трэцяй стараны, якая б гэта ўсё рассудзіла, няма. І ты такі, бля, ну, тыпу, А трэця старана чаму? Гэта былі гледачы, якія пісалі каментары. Меня зараз мемчык у галаве ўсплыў, тыпу, дзяўчына кажа: «Я тебе кахаю». Ой, блядь, стой, хлопец кажа: «Я тебе кахаю». Дзяўчына такая: «А я тебе больше». Он такі: Каго ты там нахуй нахер больше?» больше? Ой, бля, у меня уже, Ой. честно кажучы, пачалі шчокі балець ад гэтага выпуску, колькі я смеюся. Можа, хопіць? Ой, можа, ты там нешта адыходзіш увесь час ад камп'ютара, хто ведае, што там робіш. Нюхаю. Шчакамі. Так. Ёсць Я вам пра крытыка. шкарпеткі, калі што. Далей, далей. Ёсць Да. крытыка: у падкасці часта не хапае Алексею, возьмите сабе яшчэ аднаго, дзвюх. Напісаў Гомзік. У нас уже, а у нас быў падкаст з Гомзікам? У нас быў падкаст з А, так, Гомзікам. быў, У нас быў, было быў. два, у нас было два подкаста з Гомзікам, адзін не выйшаў. А, ну так. Что? Мы запісалі першы падкаст з Гомзікам, і мы да яго ніхуя не рыхтаваліся, вось зусім ніхуя. Мы прыйшлі, просто нахрапам пачалі записываться, і ў выніку атрымалася так, что, ну, просто атрымалась, ну, гэты падкаст, як по мне, ён атрымаўся нецікавы. Таму что мы сидзелі і просто, тыпу, забыццё, але пры гэтым у нас не было ніякай тэмы, за якую можна было б зачапіцца, каб раскрыць госця, які можа быць там шмат каму незнаёмы. Вось, і ў выніку мы перапісалі на новы гэты выпуск і выклалі Бля, перапіс. Просто паказвайце яго нюцы, і ўсё, і ўсім спадабаецца. Так ён не дасылае нюцы. Мне дасылаю. Я на яго просто OnlyFans подпісаны. О, я, о, давайте я наступны прачытаю, там про мяне. Чакай. Дарэчы, вось, ну, тыпу, магчыма, камусьці гэта будзе непрыемна, вожык, табе. Ну, Але мы калі вось сустрэліся з Александром, мы пачалі нешта размаўляць за падкаст туды-сюды, і я зразумеў, што я не ведаю, як тебе завуць. Прикольно. Мне не непрыемна, калі што, старайся лепей. Ну, я і кажу: «А як гэтага, ну, Ну, таго гэтага, завуць, ну, гэты, бля, які там нешта робіць?» Ну, балбош. Не, я так не казаў насамрэч, прабач. Ну, цяпер ты ведаеш. Вось, але ён калі мне сказаў тое, што ты таксама Алексей, я такі: «Ну, блядь». Можа. Я не здзіву. Што ты чакаў? Нібыта яго маглі клікаць неяк по-іншаму, Ну. разумееш, ну, тыпу. Бля, сабраць усіх Алексеяў. І зрабіць аднаго мега Алексея. Мега Алексея. Да, трансформера такого сабраць. Мегазорд. Мега, так. Давайте я наступна пачытаю. Пара самых першых сувядоўцаў самая легендарная. З Вожыкам і астатнімі ўжо не тое. І ў мяне пытанне: з якімі, блядь, астатнімі? Памяняўся толькі адзін вядоўца за ўвесь час. Сувядоўца ў сэнсе нават. Ну ладно, не, я згодны абсалютна, што Александр, пытанне да цябе. Віталь... Я тут пры чым? Гумар А Віталь... хто астатнія, блядь? Тыпа, а, ты пагаліўся, ты прыбраў свае гэтыя самыя дрэды, Дрэды? і ты стаў уже іншым чалавекам. Ось так. Бля, слухай, а можа, так насамрэч нехта думае? І я Ну, змяніўся. так, нас же ў псіхдыспансеры глядзяць толькі. Я абсалютна згодны, што са мной абсалютна не тое. Віталь, вяртайся. Твайго гумару пра чума вот это вось вельмі, вельмі бракуе. Я так не умею. Дарэчы, пра чуму Гэта таксама трэба- можна паслухаць на Патрыёне. Ну, просто разумееш, трэба лавіць плыню. Вось, просто Флоу, супраціўляйся як у ёй. Эмінема, так? Так. Йоу. Давай, Калі хочаш сказаць, кажы. давайте Не наступны. Наступны. Так. Шукаў беларускамоўны контент. Канал знайшоў на YouTube. Зараз слухпю. Гляджу кожны выпуск. Слухпю. Ну, Так круто. там так написано. Ну. Мне цікава, а дзе людзі знаходзяць это спіс чаго і падкастаў ці што? Ну, па-першае, ёсць жа спіс «Контент 2.0», ён называется, ці неяк так. Уже 3.0, мне Та яго здаецца, яшчэ знайсці трэба. А там новыя апдейты, гэтыя патчы выходзяць, я хуй ведаю. Вось. Не ведаю, гэта папка, тэчка, не ведаю, як правильно назваць, як хочаце. Так, тобто что-то папка контенту. Ну, гэта просто спіс Мамка. каналаў. А зараз яна называется «Контент 2.0». Я могу А я составить казаў. посылку просто ў каментарах. Ты можаш пакінуць, ну просто і гэта знайсці трэба, гэта не так просто. Дарэчы, мяне дагэтуль там няма, ну і я сабе таксама У нас таксама дадаў. доўгі час там не было. Ну, таму что трэба напісаць хлапцам самім, і яны вас дададуць. Давайте наступны, да, я хочу наступны пачытаць. Давайте наступны, дайте мне, дайте мне, дайте мне. Віншаванні, дзякуй за гаднату, падтрымку кам'юніці і натхненне. Працягвайце, поспеху, і подпіс Белгеймінг. Калі хто не ведае, Белгеймінг — гэта таксама вельмі, вельмі, вельмі дужа файны канал пра гульні, агляды гульняў і тое, што робіць той хлопец. Подписывайтесь, калі што ёсць на Ютубе канал, тэлеграму канале, канал у тэлеграме. Ён нядаўна выпусціў амаль на 2 гадзіны агляд Silent Hill 2 з каментарыямі, з мантажом, з усялякімі мемнымі уставачкамі. Хлопец робіць тытанічную нейкую працу просто. Ну, уявіце сабе, зрабіце разбор Silent Hill з усімі канцоўкамі, з уласнымі каментарамі на 1,5 гадзіны. Гэта як фільм паглядзець. Тытанічная просто нейкая праца неймаверная. Подписывайтесь на Белгеймінг. Блядь, я зараз сябе пярсцёнак не магу зняць з пальца, бо я яго ну, чамусьці насадзіў на палец і не магу зняць, пиздец мне будзе, напэўна. Всё, зняў. Ну всё, бля. Карацей, Белгеймінг топ таксама. Ягор, дзякуй за каментар, пастаянна цябе гляджу і рэпошчу. Файна, малайчына. Што яшчэ сказаць? Дзякуй за мову. Я чамусьці адразу падумаў, што гэта беларускі геймер. Таксама, дарэчы, неблагі, файненькі канальчык, я з задавальненнем чытаю і іх у тэлеграме. І Так, першых я і другіх памятаю, заставім у каментарах. Подписывайтеся, беларускіх каналаў на гульнявую тэматыку не хапае, таму ёсць што Я пачытаць. памятаю, як я ўвесь час сачыў за беларускім геймерам, такі: так, у нас больш подписчикаў, так, у іх адпісалася столькі-то, у нас столькі-то, так, ага, так, тут там запосцім, гэта запосцім, так, у нас зноў прыбавіліся подписчики. Вось. Але у нас ніколі не было за калабы, мне падаецца. Ну, я іх рэпошчу час ад часу, тыпу, калі нешта цікавае ёсць. Калі яны пішуць навіны, даволі часта бывае, што яны пішуць навіны, якія я не пішу, таму што я іх лічу там, тыпу, не зусім цікавымі для сябе, але пры гэтым, калі яны напісалі, я іх зарэпосціў, тыпу, ну, нейкая калаба. Я агулам на ўсё гэта гляджу, тыпу, як на тое, што мы усе павінны узаемадзейнічаць з усімі. Мы зараз не знаходзімся ў стане, дзе ў нас павінна быць нейкая жорсткая канкурэнцыя, а мы, наадварот, павінны адзін аднаму дапамагаць, рабіць калабы, застаўляць спасылкі адзін да аднаго і пры гэтым, тыпу, заўжды абменьвацца новай аўдыторыяй. Таму не бачу ніякага сэнсу весці нейкія гэтыя войны наконт таго, у каго падпісчыкаў больше, ці хто якія навіны піша, ці хто якія відосы робіць. Выставілі Усё, підарасам, што дзякуй. знаходжу, усе, хто мне піша у асабістыя ці піша ў асабістыя каналы «Першы гікаўскі» там з просьбай нешта рэпаснуць ці неяк закалапіцца, Гэта яшчэ не адмовіў ніводнаму чалавеку, ніводнаму. Да мяне, дарэчы, на стрыме, калі я апошні стрым вёў по Крымсану, прыходзіў хлопец, бля, я не памятаю канал, але ён займаецца таксама перакладам гульняў на беларускую. Ды іх зараз, дарэчы, не тое каб шмат, але некалькі каналаў зараз займаецца гэтым. Таму і два з іх я таксама актыўную падтрымліваю. Мабыць, яшчэ нешта ёсць, але я гэтага не бачыў. Калі вы Цэлую сабачу. Калі вы пабачыце нейкія каналы, якія перакладаюць гульні, можете таксама закінуць мне спасылачку ў асабістыя ці ў асабістыя каналы «Першы гікаўскі», я таксама дадам сабе ў тое, што я буду гэта рэпосціць, рэкламаваць. У нас заўжды ёсць адна і тая ж ідэя: мы ніколі не адмаўляемся ад калабарацыі ні з кім, і мы шмат каго запрашалі паўдзельнічаць і ў падкасці, і паўдзельнічаць у жыцці канала, і ў суполкі, таму што ёсць логіка ў тым, што «Першы гікаўскі» — гэта заўжды кам'юніці, гэта заўжды людзі, а толькі потым гэта там падкаст, нейкі тэлеграм-канал, гэта вось заўжды ёсць нейкі склад людзей. Я на гэта гляджу толькі так. Чаму на YouTube Music гэта не падкаст, а трек? Ці ёсць магчымасць мець ту ж самую відэаверсію на YouTube Music, што і на YouTube? Дагэтуль была праблема з RSS, таму што наш стандартны RSS поток, які мы закідывалі на ўсе падкаст пляцоўкі, ён чамусьці не хацеў пражырацца YouTube Musicом. То бок падкаст быў дададзены там такая сістэма: ты заходзіш у налады свайго каналу, і там з'явілася вкладка «Падкасты», і дадаеш туды RSS поток, і ён аўтаматычна павінен выпампоўваць гэтыя выпускі, гэтыя выпускі павінны з'яўляцца у YouTube Music. Але няма ніякай сістэмы, дзе б ты сам дадаваў гэта ў YouTube Music, і ён чамусьці не падчэпліваўся. Я 2 дні таму, мне было 3,5 месяцы перапіскі з саппортам Ютуба, і ў выніку мы вырашылі гэтую праблему, і учора ці, можа, пазаўчора, мне здаецца, учора ён урэшце рэшт нармальна ён пачаў, он выпампаваў усе выпускі, яны ўжо з'явіліся на нашым YouTube канале аўдыоверсіі, але трэба пачакаць, пакуль яно з'явіцца на YouTube Music. Калі YouTube Music падцягне шоу, на гэта звычайна заходзіць 7-10 дзён. Таму я не ведаю, калі выйдзе дакладна гэты падкаст, але, магчыма, калі ён выйдзе, мы ўжо з'явімся на YouTube Music, і праблема павінна быць урэшце рэшт вырашана. Мы былі раней на YouTube Music, але вось мы вось ні схуя адтуль зніклі, таму што ён просто адмовіўся выпампоўваць выпускі з нашага RSS. Козёл, блядь. Я гляджу вас на YouTube, але таксама прадстаўлены. Блядь. Я гляджу вас на YouTube, але вы таксама прадстаўлены на розных пляцоўках. Колькі у вас праслухоўванняў, якія выпускі самыя папулярныя? Карацей, раскажыце крыху пра сваю статыстыку. Статыстыка раней была нашмат лепшая, таму што раней мы на ўсіх пляцоўках падаваліся на аўдыо, на фічарынг, то бок на размяшчэнне на галоўных старонках. Зараз гэты фічарынг нам амаль не даюць, таму што вось за 2026 год нам яшчэ увогуле ніводнага фічара не далі, за 2025 год нам далі один фічар на Apple Падкастах. Дагэтуль у 24 годзе мы, здаецца, на ўсіх пляцоўках атрымлівалі фічары, то бок і на Кастбоксе, і на Яндекс Музыцы, і гэтак далее, і гэтак далей. Па праслухоўваннях, калі выпуск зайшоў не вельмі добра, а будзем казаць так, выпуск зайшоў кепска, то дзесьці 500-800 ён заходзіць на аўдыопляцоўках агулам. І плюс-мінус, ну, там вы бачыце, якая статыстыка на Ютубе, там звычайна просто абняць і плакаць. Калі выпуск добра заходзіць на аўдыопляцоўках, то, ну, просто гэта звычайны паказчык, то дзесьці ад 2500 праслухоўванняў да 10 5000 праслухоўванняў. І калі ўсё выдатна, калі мы атрымалі фічар, бывае на выпуск по 12-20 тысяч праслухоўванняў, асабліва калі гэты фічар атрымліваецца на Яндекс Музыцы, таму што больш за ўсё беларусаў сядзіць і слухае музыку ўнутры Беларусі на Яндекс Музыцы, і там у іх ёсць у Беларусі раздзел «Падкасты на роднай мове», і калі мы туды ўсё ж таки залетаем, то І там все расійскамоўныя падкасты? Ну, там усе расійскамоўныя падкасты, звычайна, акрамя нас, умоўнага Белліта і там падкастаў Нататніка. Я просто не памятаю, я не памятаю, хто прадстаўлены. Можа, яшчэ Відзік атрымлівае гэтыя фічары на Яндекс Музыцы, але, честно кажучы, просто Яндекс Музыка не працуе ў Літве, і я могу зайсці на Яндекс Даталенс, паглядзець статыстыку, але не магу зайсці на звычайны Яндекс, і мне просто западло пампаваць VPN, ставіць, набываць. Там же просто трэба VPN, у якім будзе ці Беларусь, ці Россия. А паколькі вы ведаеце, якія апошнія навіны, апошнія гады, звычайна VPN сервісы болей не даюць табе магчымасць сядзець под Беларусю і Россию. Ну, ты VPN сервісы, якія там тыпу не спецыялізаваныя. Беларусі. Так. Вось, і я не сачу за тым, хто атрымлівае фічары ў Беларусі зараз. Мне гэта не просто не вельмі цікава. Самы паспяховы выпуск на першым гікаўскім — гэта 150, больш крыху за 150 тысяч праслухоўванням, гэта выпуск з Сеней Абсентам. Таму что калі выпуск выйшаў, у гэты момант Сенін трек «Можно я с тобой» яго выдалілі з Яндекс Музыкі, і кейворд «Можно я с тобой» быў вынесены у назву подкаста по-расейску. Там было написано по-расейску «Можно я с тобой». Вось, і вельмі шмат хто прыйшоў просто паслухаць гэты, ну, тыпу, думаючы, что гэта будзе трек, а там атрымалася, что там подкаст. Не тое каб гэта прынесло нам нейкі гэты рэспект вуліцы, фейм, не тое каб у нас стала значна больш слухачоў праз гэта, але факт ёсць факт. Плюс гэтага выпуску радзіўся мем пра літаратурны гурток, які да сіх чамусьці выкарыстоўваецца, гэты выраз, у твиттары некаторымі людзьмі. Вось, ну, прыблізна неяк так. Калі выпуск зайшоў і ўсё добра, то звычайна ад 2500 до 5000 праслухоўванняў на выпуск зараз. Раней было лепей, у найлепшыя часы звычайны паказчык быў каля 10-12 тысяч, калі вось быў гэты росквіт. Росквіт. Блин, гэта чётко было. Гэта было чётко. Слухай, а пытанне, а статыстыка Яндекса до таго выпадку і пасля, тыпу, моцна змянілася? Ну, да выпадку з Сеня Абсентам маеш на увазе? Не, да выпадку выдалення нас з Яндексу. А, ну так, яна моцна змянілася. Ну вось якраз таки гэта быў момант, калі на Яндексе звычайна было по 10-12 к праслухоўванняў, а пасля гэтага стала там по 1000, 2000. А астатняе ўжо дабіваецца Spotify, дабіваецца Apple подкастамі. Да таго моманту, як нас выдалілі з Яндекс Музыкі, а з Яндекс Музыкі нас выдалілі за тое, што у нас у апісанні было напісана пра сімулятар спаткання з Гітлерам. Вось. Бля, мне здаецца, лепей тады ўжо одно слово тады будзе заблюрыць, таму што, магчыма, нас зноў за гэта пиздзюліць, хуй ведае. Дагэтуль у нас большасць слухачэй знаходзілася па статыстыцы, у нас было больш за 70% слухачэй знаходзілася ў Беларусі. Зараз у Беларусі па статыстыцы знаходзіцца 38% слухачэй. То бок шмат хто праз тое, што атрымліваецца, у нас быў перасазданы RSS, шмат людзей, хто з'яўляліся нашымі падпісчыкамі, яны аўтаматычна адпісаліся ад нас на Яндекс Музыцы, а зараз у нас там тыпу 500 ці 600 падпісчыкаў нанова прыйшло, тыя, якія прыйшлі нанова з таго моманту. Але шмат хто нас слухаў, старых падпісчыкаў, яны просто тыпу адваліліся і не сталі нас шукаць нанова. Цікава, то бок людзі такія слухаюць, слухаюць, потым падказ знікае, такі: «Ну, напэўна, памёрлі». Яны ж просто слухаюць, у іх ёсць подборка падкастаў, і там тыпу новыя падкасты тыдня. Яны запускаюць подборку Як новых з музыкай? падкастаў. Так. І адтуль прыходзіць бо шмат трафіку. Таму Бля, я вельмі давно не слухаў падкасты, бо я большасць часу слухаў падкасты выключна на заводзе, калі працаваў. Вось, то бок, ну, рабіць няма чаго, начную змену ты ўключыў сабе на 12 гадзін і слухаеш усё за пар. А зараз, калі, тыпу, я дома, я магу ў гульні пагуляць, я магу нешта паглядзець і, тыпу, ну, падкаст. Ну, падкасты заўжды слухаеш, калі нешта робіш. Ці там кватэру прыбіраеш, не ведаю, па Я вуліцы вініл шпацыруеш. слухаю у такім выпадку. Давайте наступны пачытаем. Давай. Пу-пу-пу. Мне вельмі прыемна, што дзякуючы вам беларуская павестка не адсталая. Вы абмяркоўваеце тыя ж тэмы, што і на Waveform подкаст у той жа таймінг. Беларуская мова — гэта не толькі Купала і Колас, але і першы гікаўскі. О, Да стоп, ладно, стоп, да ладно. стоп, стоп. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Давайте хто-небудзь далей. Ўсё, гэта ўсё, што Ну, мы стараемся. Ну, як, давайте так, я не стараюся. У асноўным тэмы падбірае Лёша, які Александр наступны. Так заўсёды было. Вось. Я бы, можа быць, і уносіў бы сваю лепту хоць нейкую, але, ну, я не магу. Не магу, я вось не магу. Я Ты займаешься агучкай паза паралельна. У меня, ведаеце як, у мяне вось праца 8 гадзін у офісе, я прыходжу дадому, у меня яшчэ одна праца пачынаецца. У перарывах паміж гэтымі дзвюма працамі мне трэба яшчэ знайсці час пажыць. Калі мне сачыць, што, дзе, як выйшла. Я там магу пачытаць там тэлеграм-каналы, якія пра гэта пішуць. Там Белгік ёсць такі канал, дарэчы, даволі файны. Яшчэ там, ой, як там, Лепуса канал. Я забыўся. Белконтент. Белконтент таксама і гэта так, гэтак далей, гэтак далей. Ну, першы гікаўскі вось чытаю, уявіць сабе, што там пішуць. Да ты не запарваўся, просто імправізуй. Рабі умны выгляд, тыпу так. Так я так і раблю. Microsoft, кантора підарасаў. Да. Я адзін раз паспрабаваў аналітыку выдаць, потым зразумеў, што абасраўся, і такі: «Лёша, давай ты. Давай ты далей расказвай пра гэты, пра блэкрокі, пра свае, пра астатнія, вось эти вось штукі модныя, трендавыя, самыя сучасныя трафікі, гэта всё табе, а я буду это... Я агучу крысіка». Ось. Ладно. У мяне просто Бля. У мяне просто прыблізна тое ж самае, што ў цябе. Я прыходжу з офіснай працы, у мяне другая праца, але ў выглядзе першага гікаўска. Я сяджу вось, сачу за навінамі, пішу вось гэтыя міні-артыкулы ў тэлеграм-канал, пасля гэтага вось будую ўсю херню, якая нам павінна на запіс у выглядзе шоу-нотаў на абмеркаванне. Плюс яшчэ і збіраю там же гэтыя шоу-ноты, яны па-іншаму збіраюцца. Гэта ж не просто скапіраваць навіну з тэлеграм-канала. І зараз намагаюся даваць нашмат болей нейкай фактуры, каб было больш зразумела, пра што ідзе мова, таму што нам тут сярод іншых пытанняў пісалі, што, чувакі, калі ласка, давайте больш фактуры, таму што не зусім зразумела, пра якія навіны вы час ад часу кажаце. І я вось, як гэтае пытанне прыляцела, я такі: «Добра, цяпер мы кожны раз распавядаем». Вось, магчыма, нехта сапраўды можа, ён толькі што прыйшоў у падкаст, ён не ведае, хто такі Сэм Альтман. Магчыма, нехта прыйшоў у падкаст і кепска разумее, што ў Ubisoft там яны недаўна прадаліся арабам, і гэтак далей, і гэтак далей. Таму вось цяпер я намагаюся нашмат болей даваць кожны раз фактуры, а меней фактуры ў тэлеграм-канале. Там вось сапраўды просто такая навінавая стужка, якую можна палістаць. Але паколькі колькасць працы зараз, офіснай працы, яна суадносна вельмі моцна вырасла, я стаў меней просто удзяляць павагі да тэлеграм-каналу і напісанню навін. Я, то бок, калі вось сапраўды нешта здараецца пра тое, што вось, ну, немагчыма не напісаць, то я пішу пра гэта абавязкова, ці я пішу пра тое, пра што звычайна я ведаю, што ніхто іншы не напіша. Ну і ці здарылася нешта такое гарачае, што вось я павінен пра гэта напісаць перша. Дарэчы, Вось, я, таму Не, так. Зараз я, ну ты ж сказаў не выбачацца за тое, што перабіваеш, таму я не буду выбачацца. Дарэчы, гэты камент напісала дзяўчына, таму я дужа ўдзячная. Жанчына, Жанчына. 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 Ну, дзяўчына, жанчына, прабачце, ўжо ж не, ну, не ведаем, як то это. Ваши займеннікі. Вось, але гэта круто. Давайте я таксама наступна прачытаю. Было б Пачакай, у мяне каментар ёсць. Давай. Адносна таго, што Лёша сказаў, што вось нехта не ведае з Альтмана і так далее. Але мне падаецца, што асноўны даёб гэтага быў аб тым, што мы иногда ўбрасывалі нейкія лакальныя мемы тыпу з ікса, ну, Так, таксама. твиттера ці якой-небудзь інфармацыйнай крыніцы, не звязанай з гікаўскім. Таму мне падаецца, што абмяркоўваць такое на падкасці пра гікаўска, і таму чалавек можа быць не ў кантэксце. Вось, а не тое, што бо мне падаецца, калі ты слухаеш гікаўскі кантэнт, то ты ведаеш, хто такі умоўна Сэм Альтман і так далей, і так далей. А Хто такі Паланцір? Хто такі Паланцір? Да, хто такі Пітер Ціль? Ці Ліндман из Рамштайна. Вось бачыш, кантэкст ён усё ж таки павінен быць. Мы, ну, тыпу, я лічу, што мы сапраўды здзейснілі памылку тым, што мы давалі мала кантэксту да гэтага ўсяго. Для кагосьці з нас гэта зразумела, для кагосьці з нас гэта не зразумела. Таму трэба ўсё ж таки ставіцца да гэтага як да тых, хто першапачаткова прыйшоў і не ведае. Гэта, ведаеш, як кожны падкаст пачынаць з таго, як цябе клічуць і што гэта за падкаст. Я вось зараз кожны раз, калі мы прыходзім, я кажу, як зовут мяне, як зовут Вожыка і гэтак далей, і што, пра што гэты падкаст, што вы зараз пачуеце, што тут будуць навіны там у гулень, штучнага інтэлекту, яшчэ чагосьці. І тады, калі чалавек просто там, напрыклад, на стрымінге ему патрапілася вось гэта ў падборкі «Новыя падкасты за тыдзень», ён разумее, што ён пачуе. Таму што людзі, якія алгарытмічна прыходзяць нас слухаць, яны не вельмі добра разумеюць. Хутчэй за ўсё, яны разумеюць, што тут есть нейкія ўжо лакальныя мемы і нейкая устойлівая кам'юніці, але пры гэтым да новага чалавека у яго ёсць нейкі анбордзінг. Анбординг, файна сказаў. Ну, тут я не ведаю просто, як Не, па-іншаму гэта я назваць. зразумеў, ну, тыпу. Ну добра, праебаўся, прабач. Уводнае. Так. У нас насамрэч давайте мы можем крыху паскорымся, бо пытанняў яшчэ да хера. Я не ведаю, Лёша, Гэта нават не траціна. Табе пиздец будзе. Давайте хутчэй. Было б цікава дзе-небудзь спампаваць усю калекцыю аўдыё з вашым падкастам для сябе, для архіваў, для гісторыі. Праз 20-30 гадоў некаму гэта будзе цікава, і сабіраць па аднаму там-сям вельмі цяжка, а выкласці на нейкі торрент ці яшчэ куды зараз вельмі проста. Будзе файна. Спадзяюся, вы таксама зможаце ўбачыць плюсы гэтай ідэі. У мяне захаваны усе выпускі першага гікаўскага, таму я магу іх выкласці. Яны не вельмі зручна, што яны На захаваны. флешцы з тытану, якая не плавіцца, якая не пакрываецца карозіяй. Яно яно просто будзе на з намі Google Драйве назаўсёды. ляжыць. Я могу просто вось мне трэба пасля гэтага выпуску пераправерыць, ці там знаходзіцца ўсё. Калі там знаходзіцца Не ўсё- раз'ебаў Іран сервера Гугла? Ну так, дакладна. Актуальная повестка на першым гікаўскім. Так. Вам трэба уводная, скажыце. Палітагляд. Іран, маленькая краіна. Давайте я далей. Так. Люблю гуляць і слухаць вас. Я хз, як так склалася, бо у самі гульні я не Да, вы вельмі такое і добрае гуляю. пытанне пропустили. А? А? Такое добрае пытанне пропустили. Вышэй было. Віншую з чатырохгоддзям. Дзякуй за падкаст, вас вельмі цікава слухаць. У нейкай ступені вы сталі для мяне натхненнем і адным з тых, хто паспрыяў майму пераходу на беларускую. Таму я дужа ўдзячна, што вы ёсць. Зычу поспехаў і росквіту праекту, каб больш людзей прыходзілі і цікавіліся, бо гэта сапраўдна ачмурэнна. Мы вам нам вельмі прыемна, мы ўсё яшчэ у ахуе, што нас слухаюць. Люблю гуляць і слухаць вас. Я хз, як так склалася, бо ў самі гульні я не вельмі гуляю. Мяне гэтыя навіны асабліва не тычацца, але ваш вайб з Вадзімам, а потым з Вожыкам неяк падкупіў. О, дзякуй. Цяпер, калі выходзіць выпуск, стараюся паслухаць у першы ж дзень, слухаю цалкам ад пачатку да канца. І вось дзіўна такое пачуццё, быццам з вамі там у кампаніі сядзіш і удзельнічаеш. Мы таксама не гуляем, усё добра. Дзякуй. Мы толькі абмяркоўваем. Так, дзякуй, мы толькі абмяркоўваем. Ну ладно, я ў рэплейс пагуляў крышачку, потым даваў свой фідбэк. Не так уж усё дрэнна. Я Вось. вырашыў, што мой лёс цяпер будзе, паколькі я не магу гуляць у гульні, у мяне вось гэтая гульнявая імпатэнцыя не праходзіць. Я цяпер вось, паколькі чытаю кнігі, я буду пра кніжкі лепей распавядаць, таму што гэта хаця б тое, што мне падабаецца. Ну, файна. Галоўнае атрымоўваць хоць нейкую асалоду, кайфаваць. Дзякуй за каментар. Будзем старацца працягваць вось далей. Далей. Карацей, з-за вас смахнуў пыл са старога Вію. Перапрашыў, усталяваў Breath of the Wild і прафігаў на некалькі месяцаў, больш за 150 гадзін геймплею. Думаю, калісьці набыць яе ў момант выхаду, але так склалася, што гульні ў нейкі момант перасталі цікавіць. Зараз удзячна за тое, што звярнуў увагу на гэтую гульню зноў, бо зараз лічу яе найлепшай з таго, у ва што гуляў. Потым яшчэ набыў другі Switch з Tears of the Kingdom па невялікай зніжцы, каб туды зліць 210 гадзін. Дзякуй за каментар, рады, што ў цябе столькі вольнага часу. Вось. Я сапраўды Увогуле рады, не што зайздросцім. Я праз гэты падкаст як мінімум чалавек 6 падсадзіў на Зельду і, здаецца, чалавек 6 набылі свічы праз тое, як я гэта рэкламаваў. Таму Бля, я не вытрымаў. Ну, ты не вытрымаў, але Мяне душыць механіка з паломкай зброі. Ну божа, ты гэты ты старавер, я не ведаю, што тыпу гэта просто механіка, з якой трэба змірыцца, і яна Але яна мне не падабаецца. Ну і што, не гуляй, гэта ж такая справа. Я, дарэчы, чуў, што стары Wii U зараз пасля перапрашыўкі гэта просто нейкі настолькі моцны мультымедыйны камбайн для таго, каб гуляць у старыя гульні. Тыпу там вельмі файна працуюць усе эмулятары, там можна нармальна зарубіцца ва ўсяляка рознае, плюс там ёсць яшчэ і боже мой, не падпісаны софт, як гэта называется, забыў гэтае слово. Ой. Будь варис. Здорово. Дзякуй. Так, Памятай. варезаны софт ёсць на гэтым усім. Я б вельмі хацеў паглядзець на Wii U, таму што Wii U у мяне ніколі не было. Я сам канцэпт даволі прышпільны, і там яшчэ ёсць тое, што заперта на Wii U і не выпушчана было на свічы. Вось таму я б у Зельду, як она, боже мой, вылетела з галавы, якая Зельда там выходзіла, якая такая цёмная цёмная была, дзе Лінк у воўка ператвараўся. Dark Souls. Dark Souls. Ну вось, так. Дзякуй Зельда вялікі за змяркання. каментар. Дзякуй, так, вельмі вельмі прыемна такое чуць, што Лёша, па сутнасці, гэты можаш браць адсотак з продажу. Nintendo Бля, яго павінна мне- Nintendo это у суд Ну, скаргу падаць за тое, што ён узгадвае іх без іх згоды. Згодны. Так, Лепей не нікому плачу. не казаць. Наступны. Я працую дальнабойшчыкам, і у мяне часам па 6-8 гадзін у дарозе без перапынку. Раней проста слухаў музыку, але яна пачынае раздражняць, калі яе занадта шмат. І вось якраз у нейкі момант знайшоў ваш падкаст. Цяпер гэта ратуе, бо замест таго, каб проста ехаць у цішыні або пад адну і тую ж музыку, у мяне ёсць адчуванне, што нехта побач размаўляе. І гэта вельмі дзіўна, але нават стомленасць менш адчуваецца. Цяпер і абодва Алексея і Вадзім мне як браты. Перадайце, дарэчы, таму другому, што я сумую па ягоным жартам. Сумуе чалавек па тваіх жартах. Вось, хто не бачыць, Вадзім паказвае сэрцайка. Так, Сраку. хочацца сказаць, што чалавек толькі што сказаў, што ён нас слухае, таму што едзе за рулём, і Вадзім яму паказвае сардэчка, каб ён дакладна не ўбачыў просто. Так. Я пісаў сэрцайка такое, ну, нармальнае, вялікае, мужчынскае, такое моцнае. У мяне з крытычным мысленнем, ведаеш, праблемы крыху. Ну, а што ён мог паказаць? Мог. Дзякуй. Ну, Але на Ну, патрыёне. Але на Патрыёне, так. Вадзім паказвае на Патрыёне не толькі сэрцайка. Круто. Слухай, цікава, што Прышпільна, што людзі Прышпільна, што людзі ў нас знаходзяць, тыпу яны у большасці, калі мы думалі ствараць гэты падкаст, мы такія: навіны, людзі нас будуць слухаць праз тое, што мы размаўляем на актуальныя тэмы. Але людзі, судзячы па усім гэтым гісторыям, яны больш нас слухаюць таму, што мы ствараем для іх фон, то бок мы лоу-файны плейліст. Бля, ведаеш, мы як яшчэ, ну, напісана, што як браты, і тыпу я уяўляю, што мы гэтыя малодшыя браты, якія ўвесь час спрачаюцца паміж сабой. Вось такія: «Блядь, ты не правы». Ты не правы, ты левы. І такі: «Да не, правы». Добра. Нельга так рабіць, нельга, Спакайней. асабліва на відэа. Don't. Давайте далей. Узгадаў толькі Як шкада, што гэта ніхто не сказаў Ілону Маску. Я просто спяшаюся, я хочу это. Я клапачуся про твою сраку, Лёша, выключна праз тое. Мне ўсё падабаецца. Узгадаў толькі адзін магчымы момант, што можна палепшыць. А, вось я зразумеў, мы ўжо Так, гэта ты. абмяркоўвалі крышачку. Не, там далі цікава. Не, я ўсё прачытаю. Калі ласка, калі вы нешта абмяркоўваеце, дадавайце больш кантэксту і тлумачце крыху, аб чым гэта вы. Зараз ужо стала лепей, часцей заўсёды можна зразумець, нават калі да падкасту не ведаў гэтую навіну, але часам пры размовах з Вадзімам вы маглі нешта згадаць з твітэра ці з навін ці іншага медыа. Але калі ў мяне ў твітэры няма і медыа я не чытаю, цяжка быць у плыні дыялога. Просто заўсёды трымайце ідэю, што Ты не хочаш я не произносіць назву меды ці? Так. Лепей не трэба. Просто заўсёды трымайце ідэю, што ваш слухач можа ўвогуле не ведаць тую ці іншую навіну. Дзякуй і віншую. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Гэта сапраўды вельмі, вельмі было карысна. Мне здаецца, я вось да кожнага радка прыслухаўся тут, і я зразумеў, што чалавек, які гэта піша, ён цалкам вось на 100% мае рацыю. Дзякуй за канструктыўную крытыку і дзякуй за віншаванне. Дзякуй за ўзгаданне мяне. Хаця, калі шчыра, гэта віншаванне больш для Віталя і Александра. Я тут што, колькі, паўгода штосьці Мне не падабаецца, як ты да сябе ставішся. Ты Так, гэта пиздец. такая ж сапраўдная частка гэтага ўсяго, таму змяняйце, калі ласка, стаўленне. Я думаю, сапраўдная частка — гэта Гомзік, бо без яго не абыходзіцца аніводны выпуск подкаста. Напэўна, ну, можа, не самага першага, бо вы Гэта яшчэ такое ментальны удзел. Так. Ментальны удзел. Так. Можа, не самага першага выпуску, але, ну, вось з нейкага моманту гэта стаў такі лакальны Гомзік мем. Знаешь, есть у палітыцы, калі ствараецца нейкі рух, там, напрыклад, там партыя, я не ведаю, партыя любителей Зельды, і ў іх там ёсць сябры партыі тых, хто любіць Зельду. Вось у нас ёсць падкаст «Першы гікаўскі» і сябры падкаста «Першы гікаўскі». Гомзік у іх стабільна ўваходзіць. Гомзік барада, так. Ну, малайцы, дзякуй вам за удзел і дзякуй, вядома, за каментар. Круто, круто. Нарэшце крытыка. Ну что, далей. Мне падабаецца, як ты чытаеш. Я без праблем. Працягвай. Я працягваю. Давайте прагаласуем. Хто за тое, каб я чытаў далей? Падыміце ваши руки. Хто бы, блядь, сумняваўся, клятая дэмакратыя. Ладно, жарты жартамі. Я нават не памятаю, як я трапіў на ваш канал. Не ведаю, чаму застаюся з вамі. Я не зусім праграміст, а больш сісадмін, DevOps, SRE. Что такое SRE, дарэчы? Срэ. Так, далей, давайте что тут. Прабачце. Дайте Гэта синдром Туретта. Ну. Цябе на падкасты, цябе на стендапы не возьмуць. Ты будзеш усім перашкаджаць, Вадзім. Я б хацеў бы трапіць на хеклерскі стендап. Гэта круто. Что гэта? Гэта стендап, дзе выходзіць комік, і яго з залу пачынаюць перабіваць. Тыпу, людзі, якія перабіваюць стендапераў, іх называюць хеклеры. А гэта Вось мне падаецца, што там бы мне спадабалася. Ты бы А там мне быў здавалася, лепш што тады. Мне здавалася, што гэта ад слова хек, тыпу рыба. Так, мы просто будем там лежать такі. Без головы. Их же продают без головы. Ладно, все, давайте на новое. Я нават А не ты можешь читать рознымі голосамі? Могу. Я нават не памятаю, як трапіў на ваш канал. Не ведаю, чаму застаюся з вамі. Я не зусім праграміст, а больш сісадмін, DevOps, SRE. SRE. Але шмат цікавых тэм абмяркоўвалі. Падабаецца, што па-беларуску. Пераехаў у Польшчу пару гадоў таму. Адзінота трошкі заціскала, паглядзіш гікаўскі, нібыта сярод сваіх пабываў. Дзякуй за канал. Было супер зрабіць праект тыпу альтанкі, але гікаўская альтанка. Абіраю уладальнік сярод удзельнікаў пары суразмоўцу, яны созваниваются. Созвон. Так, яны робяць созвон, размову па-беларуску. Так айці-супольнасць беларускамоўная перазнаёміцца паміж сабой, беларуская мова стане больш. А, всё, я зразумеў, альтаначка. Я ў такім удзельнічаў. Так, па-першае, Я ведаю толькі пра альтушак, гэта нешта тое? Гэта абсалютна тое ж самае, так. Дзякуй за каментар. Я згодны. Дзякуй за каментар, я пагуглю, што такое SRE, незнаёмае. SRE. Бля, Вадим, хопіць. Ну, глядзіце, чалавек, па-першае, дзякуй, так, як я Юрій не казаў, адзінота трошкі заціскала, паглядзіш гікаўскі, нібыта сярод сваіх пабываў. І гэта насамрэч вельмі каштоўна для людзей, якія, ну, не ведаю, які не дома, які пераехалі з розных прычын. У асноўных, блин, гэта. А, то бок мы. Ну, то бок мы, блин, так, па сутнасці не толькі. Але, ну, гэта ж не толькі падкаст для таго, каб нешта там даведацца, просто каб паслухаць файных хлопцаў кшталту нас і адчуць сябе крышачку радней, бліжэй. Гэта круто. Наконт альтанкі, не ведаю, хто гэтым Ну, будзе мне займацца. падабаюцца альтушкі. Але я ў такім удзельнічаў насамрэч. Ну, некалькі гэтых самых стазвонаў было таварыства беларускай мовы. Ёсць такі, ну, не ведаю, як, ну, не праект таварыства беларускай мовы, яны робяць усялякія там імпрэзы, там у іх ёсць чат, яны там абмяркоўваюць кіно, музыку і робяць вось такія вось альтанкі. То бок гэта рэальна созвоны, складаецца спіс удзельнікаў, гэтыя удзельнікі разбіваюцца на пары, пара мяняецца кожны тыдзень, і раз на тыдзень вы просто дамаўляецеся з іншым чалавекам, табе даюць кантакты, вы там перапісваецеся, дамаўляецеся на. Так это свінгеры. Не, гэта не свінгеры, не, гэта вы просто сядзіце у дваіх і, ну, бачыце чалавека і, ну, размаўляеце з гэтым чалавекам па-беларуску, знаёміцеся. Вось, бо. Чатрубэт Ой, блядь, чатрулетка для беларусаў. Слухай, вось вельмі падобнае насамрэч, толькі што без пісюноў. Я думаю. Мяне не паказвалі. Вось Цікава. мэта такіх праектаў, ну, вось перазнаёміцца, кантактамі абмяняцца, ну і, вядома, папрацаваць там, не ведаю, там над сваёй беларускай, можа, кагосьці гэта таксама галоўная мэта. Але так, гэта такое вось знаёмства. У мяне былі людзі там з Еўропы, там з Германіі, з дзяўчынай я размаўляў, з Португаліі ці Іспаніі, я ўжо не памятаю. Яна нават ведала, хто я такі, тыпу, яна там глядзіць усе гэтыя агучкі. Было вельмі. Мне падабаецца, як ты кажаш, што, ну, тыпу, яны там былі з Еўропы, быццам бы ты ў Саратаве недзе сядзіш. Чаму? Ну, Еўропа. Ну, гэта Ну, там. я дагэтуль кажу, калі я еду ў цэнтр горада, я дагэтуль кажу: «Паедзем у горад». Хаця я жыву ў горадзе. Ну, у мяне такое вось адчуванне. Я так рос, я рос у такім моўным асяроддзі, не дакалёбвайся. Ну, рэальна, гэта вось Еўропа. Вось. І Польшча не Еўропа, як это, курица не птица, Не Польшча Еўропа, а Еўропа. Чакай, як там казалі, там. Курица не птица, Польшча не за граница. О. Калі ласка, не Так казалі і пра Балгарыю, і пра усялякія розныя краіны. Ну, тыпу, гэта так, гэта універсальны выраз. Гэта недзе ў Гародні казалі, у якіх, ведаеш, ПМЖ польская у кожнага ў сракі пры народжанні. Ну, так Мгм. яны на Ёсць закупы такое. вон, блин, пешу хадзілі. Па-польскі сасісоны. Ведаю, бо я таксама з імі ездзіў. Толькі з Брэсту. Дзякуй, дзякуй. Хтосьці хоча што дадаць? Не, ідём далей. Всё. Я хочу толькі дадаць, што супольнасць не толькі айцішная ў першым гікаўскім. Першы гікаўскі слухаюць вельмі ж большасць людзей, якія слухаюць першы гікаўскі, яны ніяк не сувязаны з айцішкай. Дальнабойшчыкі, напрыклад. Напрыклад, дальнабойшчыкі. Дык, Так. блин, Адзін дакладна. Адзін дакладна. Так я сам паў айцішнік, я не праграміст, але, ну, як бы вось нават штосьці удзельнічаю, магу нават нешта піскнуць. Ідём далей. Не тое, каб А я думаю, крытыка. наступнае трэба Віталю прачытаць. Там А, Бля, гэта, Давай. там гэта звернута да цябе, ты з гэтым раз'ёбываешся. Не тое, каб крытыка, але просто хачу, каб вы перадалі таму другому Віталю. Калі ты слухаеш падкаст з самага пачатку, а я слухаю вас з часоў «Что за жизнь». Бля, ну гэта ўвогуле пиздец. Это вельмі даўно было. Так. То людзі табе робяцца роднымі. Я вяртаўся з спаткання «Пад цёмны лёс», дзе Вадзім распавядаў пра цукерачную фабрыку, і шпацыраваў са сваім старым сабакам пад першыя выпускі ПГ. Калі сабака памёр, каб не вельмі моцна сумаваць, я просто пераслухаваў падкаст з самага пачатку да актуала. Узяць і просто сысці з праекта, нічога не сказаўшы пра гэта ў выпуске, не развітаўшыся, а просто знікнуць — гэта зусім підарскі ўчынак. А так вы малайцы, беларускія падкасты трымаюцца на вас, відзікі і каласах пад сярпом шыі. Віншую з 4 гадамі ў эфіры. Бля. Ну давай. Я Давай. Я калі гэта, ну, ты, мне Александр дасылаў гэтае пытанне, гэтае паведамленне. Зварот, я бы так Асабісты. гэта назваў. Так. Афіцыйны. Ён мне калі яго даслаў, я такі: «Блин, як сумна, сабака памерла», туды-сюды. Вось пераслухаўся падкасты, підарскі ўчынак, такі: «Блядь, чу». Але ну так, магчыма, я неяк непрыгожа зрабіў, але усіх ёсць свае абставіны, з якімі мы нічога не можам зрабіць, на жаль. І на той момант у мяне не было, тыпу, у мяне просто жыццё літаральна пачыналася з чыстага ліста, і я такі: «Бля, ну няма часу, прабачце». Вось, але дзякуй, што слухаеш, невядомы слухач. Выбачайся на камеру. Прабачце, калі добра, не буду жартаваць пра дзверы. Усе зразумелі адсылачку. Дзякуй за каментар. Так, «Что за жизнь» нават я не слухаў. Не, нешта слухаў, але не ўсё. Вось. По-моему, вы нават яго схавалі, гэты падкаст, не? «Что за жизнь» нават я не слухаў. Нешта я слухаў, калі вы там дасылалі нейкія там Гэта быў выпускі. падкаст, дзе было чатыры удзельніка. Мы абмяркоўвалі палітычныя навіны на, ну, на расійскай мове, на той момант На актуальны. расійскую аўдыторыю цалкам. У нас там, тыпу, мне здаецца, 98% гэта былі расійскія гэта. І прычым у нас быў вельмі добры палітычны аналітык у твары Мішы. Вось. Да, там і Кирилл таксама быў. І Кирилл, вельмі і Лёш... А я просто пра жарты за хуі адказваю, і ўсё. Тыпу. Ну, нормально. Цудоўнае размеркаванне роляў. І першы гікаўскі нарадзіўся вось у нас выпускі пачалі сабіраць вельмі файна. Мы там першы раз атрымалі фічарынг, і у нас выпуск, паколькі расійская мова, і у тым плане там былі выпускі і пра Расею, а яшчэ вайна на той момант не пачалася, то яно сапраўды добра сабірала, там, тыпу, 60 магло сабраць. Вось. Так, я памятаю гэты момант, калі там нешта планавалася, ўсё толькі пачыналася недзе, не ведаю, 15 числа, падаецца. І мы такія: «Да, бля, якая вайна, ну вы што?» І толькі адзін Кирилл казаў: «Блядь, вы паглядзіце, будзе». Мы такія: «Бля, Кирилл, ну не несі лухту». А потым мы Мы все разам пераабуліся. Как калі ўсё здарылася, мы записали першы выпуск, і нас выдалілі з усіх расійскіх Гэта пляцоўак. быў не выпуск, гэта хутчэй быў зварот. Так, вось. І ну, нас не адразу пасля яго выдалілі, нас выдалілі, у нас У нас яшчэ тры выпускі было, падаецца. Адзін з вядоўцаў паехаў на мяжу Украіны і Польшчы, ён там працаваў валанцёрам. Гуманітаркай. Вось, і ён адтуль вёў аўдыодзённік. І мы вось, ён просто записываў галасавухі, а я гэта змантыраваў, і он просто распавядаў пра што ён дакладна бачыць сваімі вачыма. І вось калі выйшаў гэты выпуск, у гэты же дзень нас выдалілі, выдалілі падкаст праекту «Холод» і выдалілі падкасты «Медузы» з усіх аўдыопляцовак. Вось у нас паралельна яшчэ на гэтым же РСС існаваў падкаст, гэта быў такая прото-версія першага гікаўскага, гэта быў падкаст «Замяніць расстрэлам», гэта было як першы гікаўскі, але на расійскай мове. І мы вось там з Вадзімам упершыню пачалі абмяркоўваць навіны гульняў, навіны там нейкіх серыялаў, во што мы гуляем і гэтак А далее. як ён называўся? «Замяніць расстрэлам». А, так. Вось, і ўжо вось як бы мы на гэтым абкаталі ідэю, і яшчэ існаваў «Што за жыццё». Мы запусцілі першы гікаўскі, таму што мы ўжо не бачылі ніякага сэнсу для сябе весці расійскамоўны праект, які цалкам ідзе на расійскую аўдыторыю, а нам выдалілі галоўную крыніцу трафіка толькі што. Вось, і мы, канешне, да. Ну я не ведаю, я ні аб чым не шкадую, аб тым, што мы сышлі з праекта, аб тым, што Нас гэта прывяло сюды, дзядзька. Так, праект быў закрыты, але я вось чэсна, я ніводнага дня. Пра гэта не жалеў. Короче, смерць проекта «Што за жыццё» ніколі для мяне не была адчувальнай, і я вось ні кропелькі пра гэта ўсё не шкадую. Ну і мне, бля, мне не падабалася, тыпу, я увогуле, ну, я палітыкай не цікаўлюся. Вось, і, тыпу, акрамя таго, што жартаваць пра пенісы, я там больш нічога не мог рабіць, і таму я такі: «Бля, трэба скончваць, напэўна, мне сыходзіць». Быў такі Ну, момант таксама. Просто мы гэта рабілі, ніякага дызрэспекту да пацаноў, я максімальна паважаю да сіх Мішу, я максімальна да сіх паважаю Кіруху, мы ў нармальных адносінах, мы з імі, ну, я з імі камунікую, усё ок. Але для мяне просто ідэя вельмі хутка выгарала, таму што вызначылася просто, што я чалавек не пра гэта. Мне просто не цікава. Я вось больш пра нешта мне нашмат больш прыемна чытаць у каментарах пра тое, што там нехта пад нас шпацыруе з сабакам, вось, чым тое, што блядь, не ведаю, дзякуй за аналітыку, хуё маё. Мне вось, тыпу, мне не цікава размаўляць пра палітыку, пасля гэтага яшчэ чытаць каментары пра палітыку, а там нашмат больш вар'ятаў, якія вось цябе дасылаюць струкоў за тое, што тваё меркаванне значна іншае ад другіх, табе жадаюць смерці і ўсё так. Короче, блядь, цалкам не моя тэма. Ну, вядома. Цалка это, разумеем, не осуждаем. Ну что, идем далей? Так, у нас два каментара засталося самых вялікіх. Так. Я былая айцішніца, і вас я знайшла ў вельмі канкрэтны момант. Сядзела, гартала стужку айці-барады ў тэлеграме, і быў пост, дзе ён проста між іншым узгадваў беларускія праекты. Там сярод іншага быў і першы гікаўскі з кароткім апісаннем, што гэта нешта накшталт заўтракаста, толькі па-беларуску. А заўтракаст я тады слухала пастаянна, таму проста з цікавасці ўключыла. Гэта якраз супала з маім таксікозам. Прабачце, я просто Пад вас толькі ванітаваць, блядь. Я просто уявіў, ёсць відосік, які я рабіў. Можа быць, калісьці ён побачыць свет, я не ведаю. Ты выкладываў, Лёша, гэта, не? Там, дзе Дзе, што? Якія падкасты ты слухаеш? Першы гікаўскі люблю. Так, гэта ж было ў першым эсэ нават. Ось, прабачце, працягваем. Гэта якраз супала з маім таксікозам. Я амаль увесь час праводзіла дома, часта проста ляжала і спрабавала не завар'яцець ад стану. І дзесьці ў гэты перыяд вы сталі нейкай апорай. Уключаеш, і нібыта ў галаве становіцца цішэй. Вы там размаўляеце, жартуеце, часам спрачаецеся, і адчуванне нармальнага жыцця, з якога я на той момант нібыта крыху выпала. Трымайся. Потым, калі дзіця нарадзілася і праз нейкі час стала можна выходзіць, я пачала слухаць вас на шпацырах. Ідзеш з каляскай часам па некалькі гадзін, і вы зноў са мной. З-за гэтага шмат выпускаў я пераслухала па некалькі разоў проста таму, што яны ішлі фонам гэтых доўгіх дзён і не надакучвалі. І яшчэ асобны бонус, што праз вас беларуская мова ў мяне неяк натуральна вярнулася ў штодзённасць. Не праз намаганне, а проста таму, што яна гучала жывой і сваёй. Вау. Вельмі файная гісторыя, дзякуй вялікі, што вы з намі з гэтым падзяліліся. Яшчэ можна ў калысачку калоначку з нашым падкастам класці. Тады першае слово дзіця будуць: «Блядь, Зельда!» Паланцір! Паланцір! Ладно, это все жарты. Шчыра дзякуй за такі разгорнуты і падрабязны і шчыры каментар, вельмі прыемна. Я рады, што таксікоз скончыўся. Віншуем з нараджэннем дзіця ці дзіцяці, я дагэтуль блытаю, як правильно казаць. Маленькага чалавека. Так. Дзіцёнка, вось. Дзякуй, што застаецеся з намі. Я, честно кажучы, здзіўлён. Мне чамусьці раней здавалася, што першы гікаўскі зусім не слухаюць дзяўчыны. Я не ведаю, чаму мне праз гэта здавалася, но ты ведаеш, гульня для пацаноў і ўсё такое. Тут але уже амаль дакладна два каментары ад дзяўчын. Так, мне вось прям вельмі прыемна, что, улічваючы тое, что нам уже пісалі, что мы сексісты і что мы гэта не клікаем дзяўчын у падкаст, мы чэсна намагаемся, зараз будзем намагацца болей клікаць дзяўчын. Просто не тое, каб з намі хочуць размаўляць дзяўчыны. Ой, прабачце. Это было так шчыра. Хто гэта говорит? Фу, першы гікаўскі не пойдзе. Так, і напэўна Чума! Чума, апошні, але вельмі проста. Вы што, охренели такія каментары пісаць? Шчыра дзякую, але ладно. Чалавек тыдзень згубіў, каб напісаць яго. Гэта вельмі шмат. Давайте, напэўна, будзем адказваць часткамі. Ну, По блоках. По блоках, так, я пачну і потым Блядь. робім паузу. Вітанкі! Я вас пачаў слухаць не 4 гады таму, толькі ў 23-м, але заўсёды адчуваю Скіпаем. нешта вельмі прыемнае, калі бачу, што выйшаў новы выпуск. Даведаўся пра вас яшчэ ў 22-м, калі выпадкова натрапіў на «Что за жизнь». Ой, уже Та другі ёп, раз гэта узгадваецца. Трэці. Яшчэ быў чувак, які слухаў наш часоў, калі напісаў пра підарскі ўчынак Вадзіма. Окей. У той момант мне вельмі не ставала разважанняў пра тое, што адбываецца ў свеце і ў сеціве. Ад многіх расійскамоўных падкастаў я тады адмовіўся. Хтосьці адкрыта падтрымаў вайну, хтосьці проста зрабіў выгляд, што слана ў пакоі не існуе. Гэта страшна злавала. А вы давалі размову, якая была менавіта тады патрэбная. Потым я вас неяк згубіў, але спрабуючы зноў знайсці «Что за жизнь», дарэчы, заўсёды смешна, калі знаходзіў нешта з такой назвай і нават з вашай вокладкай, там чамусьці аказваўся кантэнт пра стасункі і секс. Урэшце трапіў на першы Ці мой гікаўскі. тыкток. Што? Я распавяду, Ці мой чаму тыкток. Я распавяду, чаму там знаходзіўся кантэнт пра стасункі і секс, таму што мы хосціліся на расійскім хостары Мэйв, і калі мы закрылі праект і я перастаў плаціць за хосцінг, чамусьці RSS з такім же ну, нумарам там, тыпу, короче, просто гэты RSS чамусьці атайшоў іншаму падкасту, і атрымліваецца, усе тыя, хто былі падпісаны на «Что за жыццё», падпісаліся аўтаматычна на падкаст «Разговорчики по Фрейду». Лёша, давай не будем хлусіць і просто скажем, что, ну, быў няўдалы запуск подкасту. Што? Вось, але Не. тады у нас не было ні стасункаў, ні сексу, і А, таму фу ты, там боже. ён закрыўся. Я спачатку усур'ёз успрыняў, такі неўдалы запуск подкаст, что? Я тут Мяне ўсур'ёз, бля. Да, які секс у гікаў, успокойтеся. Ладно, чытаю далей. Доўгі час не далучаўся да падтрымкі на Patreon, нават не ведаю чаму. А потым зразумеў, што патронаўская частка часта ўтрымлівае такія дыяменты, што плаціць за гэта зусім не шкада. І смайлік стаіць. Подписывайтесь на Patreon. Е, вось вам фідбэкі ад сапраўдных людзей. То бок, пачакай, гэта нехта з нашых падписчикаў на патрыёне, і ён ёсць у элітарнай частцы? Хто ты? Хто ты? Ты не можаш быць выпадковым чалавекам з толпы. Мне здаецца, што вы робіце ўсё цудоўна, упэўнены, што і свая аўдыторыя ў вас ужо ёсць. Шкада толькі, што пра вас ведае і слухае так мала людзей, але маем, што маем. Як аднойчы казаў Вадзім, плюсы, калі ты ў андэграўндзе, ты ў андэграўндзе, мінусы, ты ў андэграўндзе. І гэта казаў Камбэк. Гэта Лёша Першы раз я казаў. пачуў гэта ад яго. Мой каментар. Таму трымайцеся. Ну добра, я казаў, было, так. Добра. Таму трымайцеся. Ну і да пытанняў. Першае. На вашу думку, што трэба рабіць, каб пашырыць цікавасць да беларускага кантэнту сярод беларусаў? Бо зараз Рабіць беларускі кантэнт. Бо зараз беларускі кантэнт часта не збірае шмат праглядаў. А без гэтага нават у самых буйных стваральнікаў можа проста не хапіць сілаў працягваць. Без праглядаў алгарытмы, на якіх сёння трымаецца ўсё ў сеціве, не прасоўваюць гэты кантэнт. І атрымліваецца такая бурбалка. Хто ведае, што шукаць, той знойдзе. У выніку маем канфлікт, вечны канфлікт паміж аўдыторыяй і стваральнікамі. Вы не робіце цікавы кантэнт, па-беларуску няма чаго глядзець, слухаць. Ёсць, але вы гэта не глядзіце. Мне трапляецца толькі пра палітыку, гісторыю і мову. Ну трэба шукаць, трэба ведаць каналы. Як гэта разарваць? Каб мы ведалі, мы давно так зрабілі. Мы б даўно Гэта разарвалі Не, слухай, гэта гэта кола. Гэта літаральна як я не памятаю, нехта кідаў, ніякага дызрэспекту, калі што, чувака, які вырашыў заняцца агучкай, такі тыпу: «Я не ведаю ніякіх праектаў з агучкай, акрамя кавярні». А, было не зусім нядаўна штось такое было. Так, і я такі тыпу: «Чувак, 26 год». Я не так давно быў на адной арт-прасторы і пазнаёміўся там з двумя дзяўчынамі беларускамі, беларускамоўнымі. Они такія маладыя маладыя, ім тыпу было, я не ведаю, можа, год по 12. 19, по 19 ці нешта, ну то там першыя курсы універсітэту, і яны абмяркоўвалі запуск першага беларускамоўнага падкасту, таму што беларускамоўных падкастаў не існуе. Вось. І ты такі: «О, my sweet child». І таксама я калісьці удзельнічаў, мяне запрасілі у беларускамоўную суполку, таму што беларускамоўных суполак у тэлеграме таксама не існуе. Боже. Вось. Таму тут праблема ў тым, што людзям гэты контент просто не трапляецца ў стужцы. І гэта вялікая праблема, што калі ты хочаш зараз, каб табе трапляўся беларускамоўны контент у стужцы, ты павінен баніць расійскамоўны контент. Гэта факт. Ты павінен на Ютубе націскаць «мне не цікава», ты павінен быць адпісаны ад каналаў і ты павінны рабіць працу над тым, каб контент табе трапляўся. А людзі не разумеюць канцэпт таго, што ты павінен фармаваць твою стужку, акрамя таго, як глядзець відосы, якія табе падабаюцца. Тое ж самае, як і ў твиттары, напрыклад, калі ты хочаш, каб табе попадаліся беларускамоўныя блогеры у іксе, ты павінен зайсці ў налады, і вось самы хуткі спосаб — гэта зайсці ў чат GPT, каб ён табе напісаў спіс гэтых словаў, каб забаніць цалкам расійскамоўную стужку. І тады табе будет патрапляцца цалкам беларускамоўная стужка, і табе не будзе патрапляцца расійскія высары, табе не будзе патрапляцца прапаганды і гэтак далей, гэтак далей. То бок, ну што рабіць? Ну, кожнаму чалавеку, які хоча беларусіфікавацца і глядзець беларускамоўны контент, яму трэба рабіць зараз пэўную працу. Бо як разарваць гэтае парочнае кола, я не ведаю. Як алгарытмы могуць зразумець, што табе падабаецца беларускамоўны контент, калі ў цябе ўсё на расійскай? Лайкі пад каментары на расійскай мове, лайкі пад відосамі таксама на расійскай мове. Як алгарытмы зразумеюць, што табе падсоўваць? Ну, яны ж будуюць ось тваё прапанаваны стужку ось менавіта на тваіх інтарэсах. Таму, в прынцыпе, парада Шукаць. слушная. Шукаць, ось не просто падкаст, а падкаст по-беларуску, не просто там, я не ведаю, The Drama, вось выйшаў фільм недавно, паспрабуй шукаць The Drama по-беларуску. Магчыма, ты не Улічваючы, што ёсць Кінакіпа, якая з'яўляецца агрэгатарам Я толькі літаральна ўсіх серыялаў, фільмаў, якія выходзяць на беларускай мове. Вось я толькі хацеў сказаць, хутчэй за ўсё, The Драму ты не знойдзеш, але хутчэй за ўсё табе пакажа, ну, хаця б хоць нейкі там спіс, дзе што яшчэ можна паглядзець па-беларуску. Просто дадавай па-беларуску, і ты знойдзеш. А агульна, як гэта разарваць? Да гэта марафон, хутка нічога не будзе. Беларускамоўных людзей, менавіта якія там цікавяцца і спажываюць контент на беларускай мове, іх небагата, хто б што не казаў, іх небагата. Людзей, якія цікавяцца нейкай нішавай тэмай па-беларуску, іх яшчэ менш. І ну вось пытанне таксама і ў колькасці, як бы вось беларусаў пад 9 мільёнаў, а прослухоўванняў на праглядаў на Ютубе 200-300. Пытаннечка, што беларусам не цікава? Вядома, цікавы контент на беларускай мове, просто, ну, не трапляецца, не знаходзіцца. Але высілкі ўласныя трэба прыкладаць 100%. Не будзе такога, што ты прачнешся, у цябе ўся стужка па-беларуску, у цябе ўсё будзе па-беларуску. Ты мусіш гэта ўсё ствараць. Таму вось так мы плаўна пераклалі з больной галавы на здаровую адказнасць. Але, ну, я думаю, што гэта так. Сёння не мы мусім гэта разрываць, гэта мусіць разрываць глядач, ствараючы вакол сябе, пашыраць бурбалку. Слухайте. Вось так, бо, ну, магчыма, для кагосьці гэта сакрэт, але ў большасці сваёй не палітычны беларускамоўны контент робіцца выключна на сродкі саміх стваральнікаў. Так. То бок няма Факт. ніякага фінансавання, каб да цябе нехта прыйшоў, скажа: «Вось вы распавядаеце пра гульні, давайте мы вам там закінем гэта за рэкламу, закінем то, мы вас вось там прапіхнем, там мы пра вас распавядзем». Такога няма. І Нават таму элементарна, ведаеш, усе беларускія палітычныя праекты жывуць за еўрапейскія гранты. Гэта, блядь, вось зусім не сакрэт, давайте Так, колькі честно разоў сказать. мы намагаліся на першы гікаўскі атрымаць грант, у нас гэта удалося выключна адзін раз, дзякуй Нас суполкі не «Сябры». удалося, мы не атрымлівалі ніводнага гранту. Нам зрабіў Ну, гэта не чалавек грант, так. Нам зрабіў чалавек данат у 600 баксаў з Амерыкі, каб мы набылі сабе святло. Мы набылі сабе святло, мы набылі там нейкія гэтыя штатывы і гэтак далей, гэтак да, тут тыпу вось толькі для таго, каб запусціць сабе відэаверсію. Так, ну що, карыстаемся мы імі? Ну да, зараз та відэа, ну, мы ж спачатку з табой, колькі мы прабылі, 2 гады ў офлайне, мы пісаліся, мы гэтым карысталіся, так. Бля, які час быў складаны. Прыходзіш, усё расстаўляеш, потым гэта Яшчэ всё і раз трэба збіраць. Яшчэ і раз на тыдзень пішешся. Раз на Пиздец. тыдзень мы Яшчэ раз на зараз тыдзень раз на пішемся. 2 тыдні пішемся, так? Ну, стараемся раз на 2 тыдні. Ну, раз на два-тры, я бы гэта так апісаў. У нас няма пэўнага, мы пішемся зараз стала, але пры гэтым у нас графік крыху плавае, таму што выпускацца раз на тыдзень. Выходила інтэрв'ю в некалькі дзён таму на «Цёмным лёсе» з Тимофеем з гэтага «Праз космос». Вось ён таксама казаў гэтую ж думку, што немагчыма зараз записывацца по падкаст раз на тыдзень, калі ён табе вось амаль нічога, ну, тыпу, сапраўды нічога не прыносіць. Таму што вось зараз трымаць беларускамоўны праект — гэта разумець тое, што ты за яго заўжды выкладаеш грошы за сваёй кішэні. Ты І што гэта трэба літаральна выключна табе. Так. Так і ёсць. 100%. Таму Вот згодны з колькі б ты не запрашаў людзей на Патрыён, я разумею, што не ва ўсіх ёсць магчымасць данаціць, і гэта ніякіх да гэтага пытанняў, але тут трэба разумець тады, што мы таксама ўсе людзі, і ёсць ну, тут, каб забяспечваць дзейнасць праекта, табе трэба звычайная праца і ў яго ўкладаць свой час і грошы. Вось. Таму вось мы зараз гэта ўсё, беларускамоўны кантэнт, ён будзе жыць, ён будзе павольна развівацца, я ў гэта веру, але ён будзе развівацца павольна праз тое, што рынка зараз няма, і у бліжэйшыя гады рынок не з'явіцца, і вось то, як ён жыве, ён будзе жыць вось так, як ёсць. Так, усё на нашых плечах, усё залежыць ад кожнага з нас. Але ёсць і пазітыўныя моманты. Паціхонечку пірацкая гучка пачынае з'яўляцца на крупных агрэгатарах не беларускіх, то бок не толькі на Кінакіпе, але на HD-рэчцы, напрыклад, на той жа. Тарэнты ёсць. Ну слухай, беларускага «Уладара пярсцёнка» ў Беларусі паказвалі ў кінотэатрах. Ну, гэта таксама. Так, гэта кінотэатры не тыя, якія там умоўна стаіць пасярод Магілёву гэта чырвоная зорка, ці як ён. Так. Ну, але ўсё адно Ну, ёсць і квіткі прадаваліся на гэта. Вядома, прадаваліся і вельмі добра прадаліся. Я пра тое, што, ну, вось паступова штосьці нават у сённяшніх умовах крышачку робіцца. Давайте далей да пытанняў. Чаму беларусаў усё яшчэ так моцна цікавіць менавіта палітычны кантэнт? Калі параўноўваць прагляды, розніца просто шалёная. Няўжо гледачы не стаміліся ад бясконцых абмеркаванняў здароўя, таго, што ён чарговы расказаў, і ўсяго астатняга? Таму што людзі у большасці сваёй у гэтай бурбалцы і жывуць. Была нанесена просто такая моцная маральная траўма, мне здаецца, што людзі не могуць яе перажыць. Не толькі ён яе не можа перажыць, але і ўсе астатнія не могуць яе перажыць, а яны засталіся ўсё яшчэ жыць у 2020. Таму Ну слухай, і іх клікбейты, напрыклад, той же самы «Рэальная Беларусь», таксама. які такі: «О, ужо заўтра ўсё зменіцца». Ну так. Ну. І мы першы час яго неяк, мне падаецца, паўгады, калі я жыў з хлопцамі на хаце, мы яго глядзелі, тыпу, а потым гэта так астапіздзіла, што ты такі ўключаеш відэа з назвай «Вельмі дрэнна», і яму ўсё, ну, тыпу, край, і там нічога няма, і ты такі: «Блядь, ну бред». І яшчэ кантэнт пра мову. На мове Так, пра і мову кантэнт пра стабільна мову. Набірае каментары. А вы ведалі, што правильно казаць не лайно, а гаўно? Так. Усё вось гэта вось і Нельга казаць аплікацыя, трэба казаць праграма. Ну вось бачыце, нават вас трыгерыць гэта тэма. Гэта такія два Бля, кіты, на я якіх просто памятаю. трымаецца, мне здаецца, усё, увесь беларускі кантэнт. Ну що табе там памятаецца? Не, я гэта ўжо ўзгадываў мільён раз у падкастах аб тым, як мы сабе ўзялі гэтага мадэратара у суполку. Так, гэта, блядь, душна было. Дзякуй Замест яму таго, вялікі, але Так, і замест таго, каб просто выпраўляць, ён такі: «А вы ведаеце, што гэта неправильно напісана? Вы павінны напісаць вось так». Ну, Да, тыпу, ён, у цябе ведаеш, ёсць правы мадэратара. Зрабі. Ён не працаваў як карэктар, ён працаваў як Душніла. «Я не буду выпраўляць ваши памылкі, я вам буду растлумачваць, чаму так нельга рабіць, а вы іх выпраўляеце самі». А мы сядзім такі і Быццам бы Кацярыну Варажу нанялі. Что? А? Кацярыну Варажун нанялі? Ну. Вот, слухай, я уже забыў, хто такая Кацярына Варажун, я адразу спачатку не зразумеў. Я это столькі часу не бачыў, што, ну, тыпу, она мне не патраплялася ў гэтае, у стужцы у твиттары. А мне здаецца, у Мне твиттары падаецца, она яе сышла. няма, яна ў Трэдс перайшла. Ці А, Facebook. ну можа, Ну. можа. Я захапляюся гэтай жанчынай. Не, рэспект, так. Прям такую базу выдае кожны раз. Просто базаваная жанчына, малайчына. Трэцяе пытанне. Якога кантэнту, на вашу думку, ўсё яшчэ няма па-беларуску? Мне, напрыклад, здаецца, што вашае відэаэсэ пра гаўнарства, сатанізм — гэта сапраўдны цуд, якога амаль няма. Агляды коміксаў таксама былі шыкоўныя. Я ў гэтай тэме амаль нічога не разумею, але глядзець было вельмі цікава. Для мяне гэта нават стала добрай заменай JGeek. Вось некалькі прыкладаў каналаў, чый фармат, мне здаецца, мог бы класна працаваць па-беларуску. Шапка, Мейтыч, Конвай, Амсалат, тут нават больш пра стыль падачы. Агляд кіно ў духу Джекі. Бля, толькі ведаю Шапку і Мейтыча. Што-што? Толькі Шапку і Мейтыча ведаю, і ўсё. Я Амсалата глядзеў пэўны час. Дарэчы, мне здаецца, ён нават украінец. Штось у нее там просто гэканне праскаквала, я думаю, што ён адтуль. Такога не хапае. Я магу сказаць, чаму такога дагэтуль мала або ўвогуле няма. Гэта вельмі цяжка рабіць, калі ў цябе праглядаў будзе 80. Ёсць файны канал на Ютубе, называется «Тварог». Там дзяўчына робіць агляды Reddit трэдаў па-беларуску. А? Агляды на тварог. Не, агляды на Reddit. Яна робіць файна, малайчына, там з нармальным монтажом, пераклады, то бок перакладае, там агучвае таксама. Ну, карацей, ёсць, вы ведаеце прыклады гэтых расійскамоўных каналаў, калі глядзелі калісьці. Вот тое самае, толькі па-беларуску. Не было я багата праглядаў, ўжо даўно нічога няма, на жаль. І я ведаю, наколькі складана рабіць гэты мантаж, бо я таксама спрабаваў заляцець у гэтую тэму, такі: «О, па-беларуску такога няма, гэта можа стрэльнуць». Я бачу, што яны там на расійскай мове набірала там да халеры праглядаў. Ніфіга яно не Гэта набрало. больш фармат тыктоку, як для мяне. Ну так, Гэта можа больш быць. фармат нейкіх кароткіх гісторый, якія цябе, ведаеш, адразу з панчу цікавяць, ты такі: Ну, пры «Так, гэтым, добра, гляжу». Вадзім, ой. Бо напрыклад, сядаць перад тэлевізарам і наўмысна ўрубаць гэта, ну, я б не стаў. Ну, Бля, ну няма шмат якога, пра спорт нічога няма, пра аўтамабілі нічога няма. Ну, ёсць баскетбол пра-беларуску. Ёсць нават Ну, вось толькі баскетбол. Ну, баскетбол. Футбол, по-моему, таксама штосьці я бачу, нейкія тэлеграм-каналы. Я просто не той, каб дужа цікаўлюся, у мяне ніводнага спартыўнага каналу няма ў падпісках. Ну, трэба ўсяго і паболей. Вось калі коротка, то вось так. Трэба яшчэ адзін першы гікаўскі. Другі гікаўскі. Другі гікаўскі. Ой. Слухай, мне ў гэтым плане падабаецца украінскі кантэнт-мейкінг. Вось, бо яны так паступова расшыраюць фарматы, якія ў іх ёсць. Зразумела, што там ужо з'явіўся ебейшы прадакшн, ну, напрыклад, тыя же «Левы на джипе», вось, у якіх там Таксама у іх і шмат розных. Вось мне, дарэчы, заўсёды было цікава, чаму б і якому-небудзь у нас же ёсць стендап-клуб, калі я не памыляюся. Беларускі? Так. Ёсць. Так. У Варшаве стендап локал Ну, вось. называется. Ну, ён Чаму Ну. што перашкаджае зрабіць які-небудзь фармат, дзе збіраюць, ну вось, магчыма, ведаеш, ёсць расійскі стендап-клуб номер один называется, мне падаецца, дзе просто збіраюцца стендаперы і нешта абмяркоўваюць, і, ну, за конт таго, што яны стендаперы, яны часам і смешна шуцяць. Гэта тыя ж самыя гэты гутаркі. Вось, Гутаркі. літаральна. Файны падкаст, так, гутаркі. А чаму? Тыпу, можна ж вельмі Падкаст. шмат вельмі моцна гэта ўсё пашырыць і рабіць там якія-небудзь новыя фарматы. Мяне жонка давно падбівае рабіць нейкія трэш-агляды, нейкі трэш-агляды, рабіць агляды нейкіх трэш-шоу. Яны таксама будуць файныя. Ну, то бок разам з кімсьці сесці і уключыць, не ведаю, Ну, гэта там так. О, слухай, у нас было такое. У нас была ідэя такога фармату, але мы яшчэ хацелі пад гэта якую-небудзь дастаўку замаўляць і, тыпу, паралельна аглядваць саму дастаўку і паралельна яшчэ нешта глядзець, тыпу, Гэта файна. суды, перасуды ці за келихам. Вось. А чмурэ, і гэта адзін з маіх любімых праектаў. Сандра, прабач. Так гэта агонь. Гэта огонь. Такога трэба часцей, такога трэба больш. Вось мне такога вось бракуе. Што-небудзь максімальна всратае вось. Што не так? Ну, это ж всрата. Ну, ты сядзіш, абмяркоўваеш маёнтак мілф. З Рузі вось разам мы зробім і будзем. Ха-ха, вось, глядзі, яна будзе падкатваць да яго, а ён жа ён як сыночак, вось, ну і всякая такая вось фігня. Ну, робіць такое. Так, Вось, то так што не хапае ўсяго, я б сказаў. Нішы, якія не занятыя, калі гэта не палітычныя, шмат. іх насамрэч вось просто з дзвюх ног туды заляцець, і будзе файна. А ёсць шоу. Але ж прыкол у тым, што і грошы на гэта не даюць. Ёсць шоу, слухай, ёсць шоу умоўнае на Ютубе. Я не ведаю, ці то яны ў Грузіі, ці то яны ў Польшчы, ці то яны яшчэ дзесьці. Малайцы, мяне таксама, я іх час подчас гляджу. Карацей, не хапае ўсяго, божа мой, што тут абмяркоўваць. Далей, наступнае пытанне. Дзе вы знаходзіце час на ўсё? Падкаст, спорт, асабістае жыццё, жонкі, дзеці, дзяўчыны, падкрэсліце неабходнае. Праца, а яшчэ ж хочацца паглядзець кіно, пагуляць у відэагульні, пачытаць кнігу ці проста выйсці на вуліцу. Як вы плануеце свой час? Ці ёсць у вас нейкія звычкі, сістэмы, тэхнікі, якія дапамагаюць усё паспяваць? Мой адказ просты. А мы не А мы паспяваем. не паспяваем. Толькі хацеў сказаць. Чымсьці даводзіцца ахвяраваць. Вось калісьці нейкай прагулкай даводзіцца ахвяраваць, калісьці кіно, калі я вось амаль не чытаю, бо, ну, просто ўжо, ну, няма рэсурсу. Вось. Бо чытаць для тупых. Ага, зрок тупее, так. Вочы тупеюць, вочы тупеюць. Так. Час, да ніяк не плануеш. Просто вось робіш, пакуль робіцца, вось і ўсё. Але так, вось я ахвярую, ну, вось уласным асабістым часам дзеля таго, каб амаль кожны дзень нешта там паагучваць, зрабіць, выпусціць там для патронаў, то бок для данацераў, якія там падтрымліваюць, або адразу там у вольны доступ які-небудзь там скетчык. Ну, я Існаванне. ведаю, Тое, што што я людзям такое называю падабаецца, яны існаванне з радасцю проста. гэта глядзяць, і выключна праз гэта я дагэтуль вось займаюся агучваннем. Вось. Бля, ну я калі працаваў на заводзе, у мяне вось апошні год, мне падаецца, ці нават паўтары, у мяне яшчэ да ўсяго дадалася цягліца рабільня. Вось, і я просто вось працую 4 дні умоўна, там 2 дні з іх я пасля працы адразу вось пасля 12 гадзін працы я еду ў цягліца рабільню, прыязджаю, ем, кладуся спаць, і, тыпу, гэтыя 4 дні я просто з жыцця выпадаю. То бок, ну, я ні з кім не перапісваюся, нічога не раблю. Што я называю існаванне просто. Так, Так, вось, потым прыходзіць пятніца, субота, нядзеля. Умоўна, пятніцу я адпачываю, у суботу мы записываемся, у нядзелю я гэта мантую. Ну, І потым пасля мантажу я зноў іду, тыпу, у цягліцца рабільню. Это калі Тыпу, ну, Гэта калі у тебя один дзень настолькі, дні настолькі аднолькавыя, што яны у тебя зліваюцца ў адзін будні дзень нейкі, абсолютно не это ты сама. нават ужо не ведаеш, якое сёння число. У мяне, дарэчы, Які з восені таксама дадаўся яшчэ штосьці кшталту спорціка. Я таксама стараюся там, ну, да цябе мне, вядома, далёка, гэта не абмяркоўваецца. Вось, ну, дзеля здароўя штосьці там пахадзіць, папрысядаць, пазаймацца, папацягвацца таксама стараюсь. Таксама і на гэта трэба час, на хоць тыя ж 40 хвілін. Вось, але іх Так, трэба слухай, але узяць я адкудысьці. зараз нават неяк аптымізаваў свае трэніроўкі. У мяне на трэніроўку не больш за гадзіну уходзіць. Ну, файно. Вот. Мне хапае з галавой насамрэч. Таксама. Праблема больш у тым, што я яшчэ гадзіну марную на тое, чтоб дабрацца да цягліцы рабільні. І назад яшчэ гадзіну ехаць. Ну, гэта дарога туды і обратно. Гэта Прышпіл у гадзіна. тым, што ён са свайго раёна едзе на мой раён. Так, бо гэта бліжэйшы зал, які ёсць у вольным доступе. Асабліва мне ну, добра тым, што ён працуе 24 на 7. Вось, і я мог пасля начной змены у 6 раніцы, тыпу, пайці пазаймацца. Таму для мяне гэта было вельмі прышпільна. Трэба А так балансаваць. часу да мала. Да, трэба балансаваць, трэба знаходзіць, не ведаю. Ну, вось, раз не паагучваю, затое час там з сям'ёй пабаўлю, там з сябрам там змогу стэлефанавацца ці схадзіць там у госці да кагосьці. Ну, балансаваць трэба знаходзіць, таму што так часу на ўсе хацелкі бракуе, ну, капітальна. Гэта, Дарослае жыццё, каб яго. гэта, да, это вось менавіта дарослае жыццё. Александр, ты з намі? З вами. Я урэшце вырашыў, што гэта за херня. Мне здаецца, праблема ў тым, што ў мяне на разетцы няма заземлення. Заземлення. Да, таму што ён просто, ён пачынае шыпець, я не ведаю чаму, і вырашаецца гэта толькі перад тым, што я перазагружаю пульт. Кароч, такое сабе непрыемна. Я табе там другі тайм-код даслаў. Не бачу. А ты на пытанне адкажаш? Я не чуў нічога, у мяне не было гэта. Як час на ўсё знаходзіш? Я як час на ўсё? Я яго не знаходжу, блядь, я просто не ведаю, меней сплю. Вось то толькі так. Ну так. Я ж только кажу, мне одна фултайм работа, другая фултайм праца ў выглядзе першага гікаўскага. Ну ладно, не фултайм, як вядома, не працую 8 гадзін на дзень на першым гікаўскім, але, ну, там, тыпу, дадатковых 3 гадзіны ў мяне 100% есть. Гэта як я, калі працаваў на заводзе, я казаў тое, што ў мяне другая праца пра першы гікаўскі. І ў мяне майстар неяк пытае, тыпу, як, ну, як другая праца? Я кажу: «Ну, ось глядзіце, на гэтай працы я працую і зарабляю грошы, але не атрымліваю задавальнення. А на іншай наадварот, не зарабляю грошы, але атрымліваю задавальненне». Ну вось так вось. Я Ну, вось і зарабляю тут. грошы на першай працы, каб была магчымасць займацца другой працай. І ў выніку ты, блин, працуеш 16 Гэта падаецца гадзін. просто надзея на тое, што гэта выліцца ў 16. нешта большае і ты зможаш з гэтага пачаць жыць. Эх, я уже Як, калі дарэчы, атрымалася ў Рудзі, велізарны рэспект ему. Ён малайчына, але я не мыслю такімі катэгорыямі. Ўсё ж такі кошты ў Еўропе, кошт жыцця ў Еўропе і ў Беларусі — гэта дзве розныя рэчы абсалютна. Нават калі б першы гікаўскі прыносіў там у кішэню 700-800 еўра на месяц, тут не стаіць пытанне, што за гэтыя грошы магчыма было б жыць. Гэта зусім не тыя грошы, за якія сапраўды тут можна выжыць. Прычым нават, ну, тыпу, калі ты вот даўно здымаеш кватэру, она у цябе каштуе меней, але вось калі ты там зараз пераязджаеш і здымаеш кватэру па нынешніх коштах, то там, тыпу, зараз у цябе 700-800 еўра толькі на кватэру сыходзіць. Я за 900 здымаў. Ну вось. Дарэчы, вось прыклад Рудзі як узор для тых, хто, напрыклад, знаходзіцца ў Беларусі. Можна зарабляць блогінгам, але, вядома, трэба вельмі Час. моцны час і, я бы сказаў бы, і падыход больш-менш прафесійны да гэтага. Так, трэба ўсё ж такі з гэтага. Рудзі рэспект, канешне, за тое, што ён робіць. Вось. Таму як бы падумаць, бо я уже не я думаў неяк там пэўным чынам зарабляць там, ну, паспрабаваць нейкія там курсы ладзіць па агучцы. Я зразумеў, што нікому гэта нахер не патрэбна, шчыра. Калі ты не умоўна Андрэй Бібікаў з вядомымі нейкімі працамі, з вядомым імем, ніхто да цябе не пойдзе. Вось таму. Мне нешта здаецца, што Бібікаў таксама сваёй дзейнасцю не вельмі шмат ты зарабляе і жыве. У яго жирна з курсы гэтага. У яго курсы вельмі дарагія, я табе так скажу, наколькі я ведаю. Ну. І гэта ж курсы ў яго не пра агучку, яго ж курсы ўвогуле пра голас, пра майстэрства маўлення і всякое такое, всякое такое. Ну, карацей. Ну, Я б ладно. таксама на курс сеў бы. Что, что? Добры жарт. Что? Кажу, я б таксама на курс сеў бы. Это жарт для Табе бы спортсмена. сесці, абы сесці. Беларусы сраная. Ну, карацей, мы нічога не паспяваем, мы ахвяруем уласным часам дзеля таго, каб нешта ствараць тое, дзеля каб стварыць штосьці на нашу думку карыснае дзеля ўласнага задавальнення, я б так сказал. Ці ёсць у вас нейкія звычкі, сістэмы, тэхнікі, які дапамагаюць паспяваць? Я сваё жыццё, дарэчы, падзяліў зараз на просто вось я ведаю, што ў мяне кожны дзень з 22 да поўначы у мяне ёсць час на чытанне, і вось у гэты час я блакую телефон, нахуй, выкідаю яго ў іншы пакой на ладаванку, он просто стаіць, я про яго не думаю. І вось я ведаю, што гэтыя 2 гадзіны я чытаю, просто вось не адрываючы вачы ад чыталкі ці ад кнігі папяровай. Вось Малайчына. толькі звычку гэтую выпрацоўваю на дадзены момант. Астатняе тыпу я ўжо не займаюся спортам, звычак нармальнага харчавання у мяне таксама не засталося. У мяне зараз Ужо гэта сума займаўся? Блядь, ну, тыпу 3,5 гады, так, калі ў Мінску жыў. А. Ну, даўно, але, ну, займаўся ж. Ну, я калі ў школу хадзіў, таксама займаўся. Вось астатняе жыццё: дом, праца, праца, дом, все так же, як і ўсіх. Так, і шостае, мабыць, самае галоўнае пытанне. У самыя цяжкія дні, калі здаецца, што ўсё ўжо згублена, што вы робіце кантэнт у пустэчу, што беларуская мова гіне, што ад яе адварочваюцца добраахвотна, што тых, хто не адварочваецца, зноў і зноў б'юць па руках фразамі кшталту «Говорите на нормальном языке», калі зноў забараняюць, саджаюць, заганяюць пад расійскі сцяг. Які адказ вы знаходзіце на пытанне, навошта мы гэта робім? З падкасту сыходзім у гэты момант. Я выдаляў свой ютубаўскі канал разы тры. Ну, Бля, ты як гэтыя хлопцы, якія падчас ссоры з дзяўчынай выдаляюць чат просто. Так. Чисто, блядь, першы гікаўскі, найлепшая матывацыя, заебись, выдаляйте канал, бросайте. Ну, бывало нешта такое, я Разговаривайте Опускай на нормальном рубильник. языке. Пизду. Да, ну, штось такое было насамрэч. Ну, тры разы гэта, напэўна, было цягам паўгода. Штось у меня такі перыяд быў вельмі дэпрэсіўны. Я тры разы яго аднаўляў. Ось. Дарэчы, я нядаўна быў на мяжы увогуле выдалення канала. Там у меня два страйкі вісела. Думаю, яшчэ адзін праляціць, і ўсё, ад'ёс. Але нармальна абышлося, пакуль адзін вісіць, ужо адзін знялі. І ты такі: «Я заб'ю тебе сам». Чым я цябе парадзіў, Я ты тебе парадзіў, так. тым я цябе і заб'ю. А ну, бывае, што падаеш у нейкую такую. Да і ніяк, навошта мы гэта робім? Гэта ж, па-першае, у маім выпадку, я буду за сябе казаць. Я раблю гэта дзеля ўласнага задавальнення, бо мне гэта прыносіць ну, кайф, асалоду, задавальненне. Респект вуліц. Мне падабаюцца каментары, якія там пішуцца, вось не сваё эга, магчыма, крышачку паказытаць таксама бывае карысна. Ну і нейкае адчуванне ёсць, што гэта ўсё ж такі клёвае, карыснае хобі, якое падабаецца і не толькі мне. Я подпішуся тоже, гэта для мяне хобі, якое прыносіць задавальненне. Калі я не ведаю, што рабіць, калі гэтае хобі не будзе прыносіць задавальнення, таму што, як гэта з усімі хобі бывае, хобі рана ці позна павінна змяняцца на іншае. Сёння мы чытаем коміксы, заўтра мы Рэп. Не ведаю, рэп, так, да, дакладна. Вось таму я на гэта ўсё гляджу пакуль з філасофскай кропкі зору. 4 гады, за 4 гады гэта пакуль не заебло. Я спадзяюся, што і далей будзе працягвацца, але памятаю Ну, бля, давай шчыра, у нас былі моманты, калі мы такія: «Бля, не, трэба». Так, вядома. Перарывы трэба рабіць, вядома, можна просто стаміцца. Так, наколькі мы зрабілі, на паўгады? Ну так, а потым ты сышоў з подкасту. Гэта было задоўга да гэтага. Ну, я гляджу на гэта так: я думаю, что мы просто прыйдзем до таго, что мы будзем 3 дэкады працаваць і дэкаду адпачываць, что мы дамовімся, напрыклад, что там летом выпускі першага гікаўскага не выходзіць, і мы сыходзім у вакацыі, і мы там, напрыклад, летом не будзем записывать подкаст. Вось, і сезоны атрымліваецца паміж сабой падзяляць вось так менавіта. Таму тады час з'явіцца і ў вакацыі скатацца, і пазаймацца там нейкімі сваімі іншымі хобі, а потым ужо звяртацца на першы гік. Магчыма, вось такі план, ён будзе там. Зразумела, што людзі меней будуць атрымліваць выпускі, меней будуць людзі подписываться на Патрыён, а болей адпісвацца ад Патрыёна, але ну, не тое каб шмат адтуль грошай было. Яно Ну, так. ніколі грошай не прыносіла, таму трэба разумець, што перш за ўсё трэба ставіць сабе наперад, а толькі потым сваю дзейнасць. Я хочу дачытаць гэта до конца, каментар до конца. Дзякуй вам вялікі, дзякуй за вашу працу, калі ласка, не спыняйцеся. 4 гады — гэта вялікі шлях, вы ўжо прайшлі вельмі шмат. Няхай хопіць сілаў прайсці яшчэ столькі, а потым яшчэ. Віншую вас. Віншую І вас. яшчэ. Аж голас І сеў. яшчэ. І яшчэ, яшчэ. І яшчэ. Пахлопаем, пахлопаем. Дзякуй Дзякуй. за Мы скончылі. такі клёвы каментар разгорнуты. Я не ведаю, гэта тэкст, гэта не каментар, гэта тэкст. Так, это сапраўды гэта ліст у рэдакцыю. Ліст у рэдакцыі. Вітаю вас, дарагая рэдакцыя. Вось. Так. Я за год мне не прачытаў. Что, давайте сканчаць гэта Давайте ўсё. канчаць разам, Ужо? хлопцы. Ужо. Так. 2:59, 3 гадзіны записываем. Колькі можна? Гэта, напэўна, самы доўгі выпуск будзе на гэтым канале. Карацей, дзякую усім, хто быў з намі гэтыя 4 гады. Дзякую усім, хто далучыўся, як і я, адносна нядаўна. Дзякуй усім, хто падтрымлівае словам, каментаром, грошыкамі, распаўсюдам і гэтак далей, гэтак далей. 4 гады, слухайце, это 3 гады мы можам пайсці ў школу. Вось, з Ці нашага ў некаторых краінах замуж. Ну, ўсё ж нормально было, ну хацелася больше, вось. Я думаю, гэта хорошая кропка, каб скончыць подкаст. Так. Лепей ужо не будзе. Да наступных сустрэч. Лепей будзе далей. Всё, это можем спыняць. Адиос, Усё. амигос.